Добрый день, поважанные коллеги. День добрый. Я рады вас вітаць на пасяджэнні нашага невялікага круглага стола под цікавай назвай «Эпітафію. Пахавальная культура земляў былога Вялікага княства Літоўскага 16-19 стагоддзяў». Тэма такая, тэматыка ўзнікла не раптоўна, не выпадкова. Тым больш, што зараз, у прынцыпе, і час спрыяе роздумам над такой тэматыкай. Зараз перыяд паміж каталіцкім вялікаднем, праваслаўным вялікаднем. Як вядома, Вялікдзень, як Пасха, гэта свята перамогі жыцця над смерцю. Ну і ўвогуле столькі важных падзей у гэтыя часы. У нас заўтра, калі хто не памятае, будзе радаўніца паводле грыгарыянскага календара. Гэта дзень памінання продкаў. Учора была такая трагічная дата, юбілейная дзесяцігоддзя з жахлівай трагедыі, якая адбылася ў мінскім метро 10 гадоў таму. Усе гэтыя пытанні, канешне, яны наводзяць на такі вось лад філасофскі ў пэўным сэнсе. Ну, да таго ж, у нас сёння дзень касманаўтыкі, таксама дзень космаса, вось дзень вечных пытанняў, так бы мовіць. Таму нездарма мы сустракаемся менавіта сёння. Трэба сказаць, што ўвогуле тэматыка пытанняў жыцця і смерці, тэматыка вечнасці, жыцця пасля смерці, яна хвалявала чалавецтва ва ўсе часы, ва ўсе перыяды. Увогуле пытанне, што будзе з чалавекам пасля фізічнай смерці, яно такое адно з самых асноўных для, напэўна, ўсіх культур. І ўсе рэлігіі ўсіх часоў намагаюцца даць адказ на гэтае пытанне. Таму, што называецца, гэта адно з самых важных пытанняў у прынцыпе ў гісторыі чалавецтва. Навуковая грамадскасць, у тым ліку і беларуская, яна гэтыя пытанні вывучэння смерці, пахавальнага абраду, паслясмяротнай памяці не абыходзіла сваёй увагай, але, напэўна, на гэтай ніве больш актыўна шчыравалі археолагі. Практычна на кожнай канферэнцыі, у кожным зборніку мы можам убачыць пэўныя працы, напрацоўкі, прысвечаныя пахавальнаму абраду і усяму, што з гэтым звязана. Аднак у пэўным сэнсе у нас такім чынам правісаў, так бы мовіць, перыяд новага часу. Вось, і нам разам з калегамі з Нацыянальнага гістарычнага архіва Беларусі, у першую чаргу, з Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі, у нас узнікла такая ідэя, што, можа быць, варта сабрацца хаця б невялікай групай адразу і зрабіць такі мазгавы штурм, каб пэўныя пытанні абазначыць у вывучэнні гэтай праблематыкі. Я хацеў бы сказаць, што, у прынцыпе, у Нацыянальным гістарычным архіве Беларусі падобная тэматыка вывучаецца даволі даўно, ужо больш за 10 гадоў вядзецца аддзелам старажытных актаў праца па апрацоўцы, па выяўленні, па публікацыі тастаментаў шляхты і мяшчан Беларусі, у першую чаргу 16 стагоддзя. Думаю, што многія памятаюць, што у 2012 годзе архівам была падрыхтавана кніга, першы том тастаментаў шляхты і мяшчан Беларусі, аўтарамі, складальнікамі якой выступілі Вольга Бабкова, Ірына Бобер і Альбіна Александрова. Быў падрыхтаваны таксама другі том гэтага выдання, які быў прысвечаны тастаментам гарадзенскага павета, па якім захавалася найбольш падобнага роду дакументаў. Так што, у прынцыпе, тэматыка вывучэння дакументаў, звязаных з пасмяротнай памяццю аб чалавеку, у нас ужо даволі даўно праводзіцца. Больш за тое, у апошні час аддзелам навукова-даследчай і публікацыйнай дзейнасці, аддзелам навуковага выкарыстання дакументаў у нас вядзецца праца па напісанні тамоў гербоўніка беларускай шляхты, а таксама біяграфічных даведнікаў па чыноўніках беларуска-літоўскіх губерняў. І зноў жа паўстала пытанне пра вывучэнне дакументацыі, звязанай з пасмяротнай памяццю аб людзях. Гэта і некралогі, гэта і метрычныя кнігі аб рэгістрацыі смерцяў і многае іншае. І таму мы сёння паспрабуем
намацаць вось тыя пытанні, тыя некія найбольш даследаваныя нашымі навукоўцамі тэмы у вывучэнні смерці і пасмяротнай памяці па людзях. І я хацеў бы трошкі прадставіць нашых сённяшніх удзельнікаў, якія будуць разам са мной сёння выступаць перад шаноўнай публікай. У нас сёння было запланавана у нас 8 дакладаў, будзе, на жаль, толькі 7. Гэта будуць даклады, якія мы намагаліся выбудаваць у храналагічным парадку. Пачнём мы з даклада Бабковай Ольгі Владзіміровны, прысвечанаму тастаментам шляхты. Далей мы пойдзем па пытаннях шляхецкага пахавання у Вялікім княстве Літоўскім. Пра гэта нам распавядзе Стахно Ніна Валер'евна. Далей трошкі распавяду пра кірылічныя надмагіллі на тэрыторыі ВКЛ я, Лісейчыкаў Дзяніс Васильевич. Далей Рублеўскі Вадзім Валерьевич трошкі распавядзе пра фармуляр метрычных кніг аб памерлых па праваслаўнай канфесіі. Грунтоў Сергей Владимирович распавядзе пра такую цікавую рэч, як егіпецкі стыль у мемарыяльнай архітэктуры і дэкоры надмагілляў 18-19 стагоддзяў. Снапкоўскі Юрый Миколаевич распавядзе пра некралогі грамадскіх, палітычных, царкоўных дзеячаў беларуска-літоўскіх губерняў. І завершым мы наше пасяджэнне выступам Тацяны Віктаровны Іваніцкай, якая распавядзе пра рытуальны тэкст местачковага некропаля заходняй Беларусі на прыкладзе найбольш цікавых некропаляў таго часу. Мы, як вы бачыце, вядзём трансляцыю праз YouTube. Калі будуць нейкія пытанні у нашай шаноўнай аўдыторыі, то я заклікаю пісаць каментарыі непасрэдна пад відэа, якое транслюецца ў жывым эфіры, а таксама можна пісаць на старонцы архіва ў Фейсбуку. Я буду сачыць за пытаннямі і буду іх пасля агучваць перад нашымі шаноўнымі выступаючымі. Такім чынам, каб ужо пераходзіць непасрэдна да працы нашага круглага стола, я хацеў бы запрасіць да нашага такога імправізаванага пульта кіравання Бабкову Ольгу Владзіміровну, вядучага палеографа аддзела старажытных актаў Нацыянальнага гістарычнага архіва Беларусі, якая прачытае даклад на тэму «На крыжы смерці сваёй галасы шляхты Вялікага княства Літоўскага з тастаментаў 16 стагоддзя». Калі ласка. Добрый день. Распачаць сваё паведамленне я хочу з цытатай сучаснага французскага гісторыка Георга Гусдорфа. Кожны чалавек, кожнае жыццё і кожная смерць з'яўляюцца важнымі для свету, а сведчанне, якое кожны складае пра самога сябе, узбагачае агульную спадчыну культуры. Заняты напоўніцу штодзённымі клопатамі і войнамі, чалавек позняга сярэднявечча і пачатку новага часу не мог не трымаць у свядомасці веру пра непазбежны прыход свайго апошняга часу. Смерць была і ёсць сапраўдным удзельнікам гістарычнага працэсу, важнай часткай жыцця. І гістарычная навука паступова навучылася даследаваць смерць як крыніцу ведаў пра мінулае з мэтай лепш зразумець чалавека. Вельмі доўга тэма стаўлення да смерці была табуяванай, як урэшце і сама з'ява ў секулярыстычным грамадстве мае прыкметы адпрэчвання, вусцішнага выкрэслівання тэмы смерці з сферы жывых. Стаўленне да яе змянялася на працягу розных эпох ад захаплення да табу. Паводле меркавання Філіпа Реса і некаторых сацыёлагаў, тэндэнцыя да выцеснення яе з калектыўнай свядомасці дасягнула апагея ў нашыя дні, калі грамадства часам паводзіць сябе так, нібы ўвогуле ніхто не памірае.
ці памірае хтосьці іншы. У кожнай эпохі існаваў свой стыль памірання. Людзі вынаходзілі розныя спосабы ужыцца з думкай пра непазбежнасць сыходу. У значна больш раннія часы адносіны да смерці былі іншымі. Пра яе не забывалі, але ставіліся як да звыклай праявы, якая не вымагае асаблівага страху. Згадаем торбачку з прахам Акакія, якую насілі на грудзі параднага ўбору візантыйскія імператары, каб не забывацца пра тленнасць усяго зямнога. Такая прыручаная, паводле Філіпа Ар'еса, смерць, як натуральная непазбежнасць, супрацьстаяла пазнейшай дзікай смерці, дзікім адносінам да яе. Мажліва яшчэ таму, што ў ранейшыя часы смерць не ўспрымалася як індывідуальны чын, як асабістая драма. Значна пазней чалавеку адкрыецца уласная індывідуальнасць, усведамленне сваёй ідэнтычнасці і асабістай гісторыі, як у гэтым свеце, так і ў тагасвеце. Па словах гісторыка ментальнасцяў Арона Гурэвіча, уключэнне тэмы ўспрымання смерці ў поле зроку гісторыкаў блізкае да такіх тэм, як час, прастора, сям'я, шлюб, сексуальнасць, дзяцінства, старасць, хвароба, пачуццёвасць, страх, смех. З улікам таго, што амаль не захаваліся фамільныя зборы дакументаў беларускай шляхты з памежжа позняга сярэднявечча і новага часу, тастамент ёсць адной з найкаштоўных крыніц, якая адлюстроўвае эпоху, аўтэнтычную атмасферу старабеларускай і старапольскай моваў, утрымлівае інфармацыю па вывучэнні штодзённасці тагачаснага чалавека. У гістарычным архіве праца па даследаванні і публікацыі тастаментаў працягвалася шмат год. Агромністы корпус дакументаў, актавых кніг утрымлівае запісы апошняй волі пераважна асобаў шляхецкага стану. Матэрыялы, ужытыя ў маім паведамленні, будуць паходзіць пераважна з таго раздзелу трохчасткавай структуры тастамента, які мае назву арэнга, то бок матыў складання тастаменту, дзе тэстатар разважаў над сэнсам бытнага. Традыцыя ў тастаментах пісаць пра неабходнасць памяці, каб захаваць для нашчадкаў сваю волю, верагодна паходзіць з антычнай традыцыі, запачаткаванай Герадотам, які свае творы суправаджаў думкай, каб не забыліся на зробленыя людзьмі. У шляхецкіх тастаментах гэта гучыць наступным чынам. Памяць чалавечая вельмі кароткая, калі б пісьмом падпірана не была. Ці усе рэчы на свеце з памяці людское сыходзяць і сплываюць. Магчымасць чалавечай памяці забываць інфармацыю выдатна ўсведамлялі тагачасныя людзі, што знайшло адлюстраванне ў шматлікіх радках тастаментаў. Зямянін віцебскага воеводства Андрэй Сівіцкі пісаў сваю волю апошнюю ў 1594 годзе. Кожны чалавек ест паддатны смерці, а цела яго к ускажэнню. И что не бывает воровано письмом, не бывает трвало, але в запамятанне людское приходит. Помни, читаешь на Сына Божьего, Избавителя нашего Иисуса Христа, который нам заставить рачил в тестаменте Евангелии своем, мовичи. Чуйте, бо не ведаете часу, а не гадзіны. Зямянка берасцейскага павета Ганна Стакорская пакінула з гэтай нагоды наступныя радкі. Гдыж все рэчы на свеце з часам з памяці людской сплываюць, а ў забыццё прыходзяць, прато бачныя людзі, бачныя гэта значыць мудрыя людзі. Так в добром здоров'ю, як і з часам хваробы звыклі на пісьме абвароўваць, абы па іх жывацех, хто з якою волею з сяго света адыходзіць, аб'яснено было. Каралеўскі дваранін Пётр Нарбут сам прыйшоў, что бывае рэдка даволі, да слонімскіх гродскіх ураднікаў в добром здоров'і і з упольным розуму, ні ад каго не намовены, ані не прымушоны, адно па добрай волі сваёй, а хочачы то мець, жабы па смерці жоне і дзецям ростырку і труднасці ні ад каго ж кольвек не было. І запісаў у тастаменце наступныя радкі. Гдыж каждая рэч на сем свеце есть дачасная, і на памяці людской не может быць трвала, и в забытце приходить, для того есть вынайдено, абы письмом
объяснено и к уведомости людям. Приважены все речи были. Пані Зофія Садовская покинула наступные разваги. Гды ж все речи, письмом от кожного воображенные и объясненные, беспечнее и моцнее тут, на всем свете, теперь и завжды, у прышлые часы держаны и вживаны, и в кожного места захованы быть и могут, а без письма в забытность приходить, альбо с памятью людскою заразом с того света сходить. Тестамент, як масавая канцелярская крыніца прыватна-прававога характару, складзены паводле строгага шаблону, памер тэкста, у якім часам залежаў ад аплаты пісару, тым не менш утрымлівае у большай ці меншай меры прыкметы індывідуальнасці тэстатара. Яго рэфлексію і часам эмацыйную рыторыку. Тэстаменты адносяцца да той катэгорыі крыніц, у якіх можна пачуць голас самога чалавека. Шмат хто з даследчыкаў адносіць тэстаменты да пэўнага літаратурнага жанру і прапаноўвае разглядаць іх таксама як факт гісторыі культуры. Даволі часта у іх прысутная заварожанасць таямніцай быцця. Пра таямніцу боскую, нават калі не пішацца наўпрост, прачытваецца паміж радкоў, што сведчыць на карысць глыбокага ўсведамлення істотнасці падзеі, якая мусіла непазбежна адбыцца, а таксама пра ўзровень тагачаснага мыслення. Законніца жарнавецкага кляштара Малгажата Баркоўска у сваёй кнізе «Дэкрэт в нябескім фіруваны парламенце» параўнала тэстаменты з лістамі і казаннямі, а іх строгую вытрыманую паэтыку з паэтыкай санета. На сім свеце, цяпер і заўжды, ва ўсякіх пажытках і ўжытках, на крыжу смерці сваёй. Тою дарогою правдзіве тараваць, которую маема прыйти до хвалы Королевства Небескага. Смерць, якая заўжды за намі, як злодзей ходзіць, неспадзявана дом мізэрнага цела нашага падкопвае і разбурае, і яго з маёмасцю, то бок з душой нашай, разлучае, пісаў пан Фёдор Пашчынскі. А пан Якуб Цадроўскі, што гадзінна выглядаючы паслоў нябесных па сваю душу, пакінуў у сваім тэстаменце наступныя радкі. Ужо так меня фортуна моя з маладых гадоў пеставала, не даўшы мне кута уласнага, дзе мог бы жыццё сваё скончыць. А вот словы і амаль як радкі верша пана Пятра Быкоўскага. І жа все рэчы на свеце створаныя нішчэюць і к выкананню прыходзяць не толькі зямля, але і ўвесь округ нябесны, сонце і месяц, со всеми оздобами своими знішчают и отмену меці мусіць. Астрынскі староста Крыштаф Садоўскі. І ж на том облудном свете не маема нічога пэўнейшага над смерць, которая дзедзічным правам на сыны Адамавы для праступства яго прыйшла. А іж тэж, яка нас, Збавитель наш, перестерегает неведаема часу, а не гадзіны. Віцебскі гараднічы Богдан Янушкоўскі. Пра то рэч есть годная і патрэбная, абы, будучы здаров, памятал на час смертельны. І на то, і ж не ведаем, што ютрэйшы дзень прынясе, ажабы яка злодзей панскі не прыйшоў і нас не гатовымі не застаў. Кажды чалавек, мешкаючы на тым недзным, мізэрным, а дачэсным свеце, ест пэўнейшай смерці, аніжэлі чаго іншага. Апроч хваробы і старасці, тагачаснага чалавека маглі напаткаць безліч бедаў, якія прыводзілі да смерці. Нішчэнне ад жаўнера, праз агонь, паветры моравае, голад, спусташэнне, ушкаджэнне, а таксама градабіцце, няшчасны выпадак, свавольства падданых. Ёсць згадкі пра тое, што чалавек мог захварэць і сканаць ад злога вока, ад нагавору. Пераважная большасць тэстатараў сыходзілі з гэтага свету ў выніку абложнай хваробы, значная частка ў сталым узросце, пры старасці сваей, будучы ўжо ўдовамі, удаўцамі. Пані Аксінія Цяляціцкая склала тэстамент, будучы абвязана плодам. А маладзенькая Ганна Мажэйкаўна Каранеўская не мела нават пячаткі, каб зацвердзіць тэстамент, і прасіла о прылажэнні печаці людзей добрых зямян воеводства Берасцейскага. Уражлівую карціну 1618 пасля галоднага 16 года апісаў у лісце да сваіх дзяцей брат мінскага гараднічага Яраш Валатковіч.
І жия, видячи великое небеспеченство людского живота, же так винное, як и невинное снад за грехи з допущения Божьего без расправы сходять з сего мізерного света. Свет, який доводилося покидать, был названы тестаторами по-розному. Адменный, облудный, нерозный, зменливый, недолговечный, небяспечны. В итоге гэтага бачання свету, можливо, трэба шукаць у той канцэпцыі пагарды да свету «contemptus mundi», якая брала пачатак ад раннего хрысціянства і сцвярджала тое, што свет стары, убогі, даўно уступіў у фазу заняпаду. Трагічна і смутна гучаць у тэстаментах усведамлення нетрываласці гэтага свету, але ж менавіта падобнае ўспрыняццё і пакідала радкі, блізкія ўзору літаратуры. Але ж адначасна у апошнім прыжыццёвым дакуменце ўзгадваюцца раскошы і радасці гэтага свету, міласць верная, зычлівасць, дабрадзейства, шчадраўлівасць, бачнасць, мудрасць, то бок, зацнасць, яднанне, звыклыя ў свеце людзей. Адной з галоўных мэтаў напісання тэстаментаў было распараджэнне асабістай маёмасці на выпадак смерці іх складальнікаў. Як сведчаць дакументы, тэстамент, дар і запіс складаўся заўсёды па добрай волі, з добрай памяццю, з дастатачным астатэчным размышленнем, нішчы яго прымушэння на мовы парады, а толькі каб у невядомасці не змер, або маетнасць марне унівеч абарачона не была. Такім чынам, матывам складання тэстаментаў водных павіннасці хрысціянскай і права паспалітага было імкненне да размеркавання маёмасці сярод блізкіх з мэтай папярэджвання сярод іх спрэчных сітуацый, крыўдаў і канфліктаў за маёмасць. Вазні, вархолу, ростарку, посваркі, зайсці, уціскаў, розніцы, шарпаніны, нязнашкі, далегласці, затруднення, розруху, завіснення бурдаў, абы злосць між людзьмі не множыла. Смешно, адбылося такі трошкі збой з камерай, зараз мы паспрабуем перезагрузіцца. Камеры пишут, что кепска стала чуваць, зараз паспрабуем. Не чуваць, да? А автоконтроль как раз там попробуй. Ну, наверное, треба. Хвилинку. Трошки поболее. Повторюсь. Выбачаемся, коллеги, за тэхнічныя непаладкі. Тут некія у нас праблемы былі з камерай. Ось мы зараз узнавілі трансляцыю. Зараз мы нашай шановнай дакладчыцы дамо слова працягнуць. Так. Калі ласка. Даруйте за збой, працягваем. Значыць, я пералічала тыя словы нязгоды, якіх вельмі шмат сустракаецца ў старабеларускай мове, пра што, напэўна, сведчыць вот гэтая колькасць словаў, які выражалі стан нязгоды, і ён якраз і сведчыць пра існаванне такой праблемы ў грамадстве. Тэстатары ж імкнуліся пакінуць па сваім сыходзе ў сям'і міласць і згоду. Маючы взгляд на час смертельны, землянин Градзенскага павета Філімор Дарашковіч запісаў наступныя радкі. Будучы на Божай волі, на смярцельнай пастелі, з добрага розуму і з упольнай памяці, і не будучы я ні в чом на смыслах своих зошлы, и бачачы то, иш на том свете нет пэўнейшага одну смерть, которая на человека прудко приходит, и кожды человек не ведает, которого часу и гадзіну умерці мает. А по смерти между потомками и приятелями немалые ростерки бывают. Але ж от Пана Бога письмо людям есть надано, через которое покой и постановление может быть учинено.
Про то, для тых причын чиню тот мой тестамент и остаточную волю мою описую, хочечи, абы их тот тестамент мой, жену, дети, имение и добро свое расправил и расписал, абы по животе моем, межи жоною и детьми моими, так теж братанічы, крэвнымі і блізкімі маімі, якога пасвару, і прававання около таго не было. Будучы першапачаткова рэлігійным актам, навязаным царквой, тестамент на мяжы новага часу ўсё больш рабіўся актам добраахвотным, сведчыў пра тое, што было уласціва ўсім аўтарам сваёй апошняй волі, адказнасць за лёс сям'і, права самому распарадзіцца сваёй маёмасцю, сваім целам і сваёй душой. Паводле Люсьена Февра, у любой рэшцы мінулага так ці інакш зафіксаваны некія бакі духовнай структуры людзей, якія стварылі тэкст. Цікавым падаюцца мне згадкі душы у дакументах актавых кніг. «Я всеми силами моими заслуговать, поки душа у теле винен буду. Если кому винен на сем свете, наипервей винен есмь на небо душою моею. Есть у меня над все речи того свету, дорожшего душу мою, клейнот на преднейший, смертельности не подданы». Землянин Берастейского повету Костюк Барсобич. «Не хочечи в том сумнения и души своей затрудняйте перед маестатом Божьим, абы по смерти моей жена и дети мои не нарекали». А про борт за изложение мне Давида Эсмана от пана Бога в Шехмагонцега в сию хворобу, с которой я, разумеючи, иж выжо пану Богу духа своего отдать маю. А так, если надо мною станет смерть, то мают дочка и внуки мои душою моею печаловаться. Это, до речи, тестамент татарского князя Османа Абрагімовича. А вось як описано ў актавым дакуменце гвалтоўнае здарэнне, якое пацягнула за сабой смяротную ахвяру. Там стаяла немалая грамада людзей, дзе он, п'яным будучы, а выскочивши с посродку людей, онага небожчыка Яблонскага в перси пострелил, который заразом на том же месцу ледва что до земли долетев, а душа з него заразом вышла. Сустракаліся выпадкі, калі тестаменты былі напісаны задоўга да апошняга ўздыху чалавека. Напрыклад, менскі землянін Ян Воўк загадзя выказаў гатоўнасць да хрысціянскай павіннасці з'явіцца да пана Бога па першым пакліканні яго святым. Ён меў час прадумаць дзень свайго пахавання, абвясціць колькасць запрошаных на яго прыяцеляў, агаворваючы, між іншым, каб жонка, чакаючы сваякоў далёкіх ад Менска, не цягнула з пахаваннем цела, а хавала без усялякага прамаруджвання, бо сам гаспадар за сваё жыццё нагледзеўся на шмат людзей, якіх цела доўга не было хавана. Гэткім чынам адносіны да свайго апошняга часу спалучаліся ў шляхціца Яна Ваўка з гатоўнасцю прыняць смерць у любую хвіліну і разам з тым турбавала пра тое, у якім выглядзе яго пабачаць людзі. У час шырокага панавання рэлігійнай свядомасці, пераступаючы мяжу гэтага жыцця, гэтай юдолі плачу, тагачасны чалавек цвёрда верыў у пана Бога, як справядлівага суддзю і сэрцавіца, які на страшным судзе, косці збудзіўшы, верне памерлага да новага жыцця, всім добром в Королевстве Небесном заплатою будет. Верили у вясёлае з мёртвых устанне і атрыманне жывата вечнага, але ж имели страх перед страшным трибуналом Бога-Збавителя. Не для заслуг моих, але для Иисуса Христа, Сына Своего, Збавителя моего, у день з мёртвых устання взбудивши, в чым не вонплю, до живота вечного у королевстве своим небеским доместите будзе рачыў, было записано ці то ўласнаручна, ці то са слова паміраючага. Магчыма, выбор месца пахавання на гары, пагорку, якое даволі часта сустракаецца ў запісах апошняй волі, быў звязаны з надзеяй падчас абуджэння апынуцца бліжэй да нябёсаў. У некаторых тестаментах запісаная просьба хаваць водлух абычаю хрысціянскага без помпы паганскае, каб цела доўга не лежала, без парожныя утраты і накладаў, без жадных цырымоній светскіх, каб юлмужная гайная убогім была дана.
часта гучала просьба быць пахаванымі побач з продкамі і семейнікамі, паводле родзічаў, звычаем хрысціянскім на радзіме мужа, в склепе яго бацькоў, на грунце маём, на гары, где дочка Марухна, во имению отчизном, у гробе отцов, где предки мои лежат. Згадываюцца таксама іншыя месцы пахавання. Гэтак пан Ян Лазавіцкі завяшчаў пахаваць яго звычаем хрысціянскім на полю власным под грушаю, подле дороги, которая идет с Кобрыня до Гарадца, и нідзе індзі. Але ж тэстамент, па словах Ар'еса, дазваляў маніпуляваць тагасветам, будаваў у разуменні чалавека магчымасць забяспечыць уласны дабрабыт на тым свеце і спалучыць любоў да зямных даброт з клопатам пра выратаванне душы. Цікавы прыклад з апошняй волі кракаўскага шляхціца Казіміра Трэнводскага. У жыцці не ўмеў зарабляць сабе на неба, хачу прынамсі яго сабе купіць перад смерцю. Так. О, я пропустила. Напэўна. Так. Пакорліва ў тэстаментах успрымаецца наканаванасць прыходу смерці, без бунтарства і нязгоды, хіба часам з агаворкай за чурам пры яе згадцы. Божа, ухавай. Згадаю тут словы італьянскага філосафа, монаха-дамініканца, паэта 16 стагоддзя Джорджана Бруна. Страх смерці горшы за саму смерць. Перад яе абліччам мала хто дазваляў сабе быць няшчырым. Шмат хто был упэўнены, што ўваскрэснуць толькі тыя, хто быў пахаваны звычаем хрысціянскім водлухабычаю шляхецкага, і чые пахаванне не было пазней патурбавана. Асабліва такі клопат пра апаганьванне магіл паўставаў у часы вайны. У пэўным сэнсе тэстамент можна разглядаць як апошнюю прыжыццёвую старонку аўтабіяграфіі чалавека. Цікавым з'яўляецца тэстамент канцлера Астафія Валовіча 1587 года, добра вядомы ў беларускай у гістарыяграфіі еўрапейскай. Пры захаванасці тыповага фармуляру ён мае пэўныя адметнасці. Найперш, невялікі аб'ём самога тэксту. Асобы такога кшталту звычайна пакідалі больш разгорнутыя апошнюю волю сваю. Апроч таго, у змесце выразна гучыць іронія, самая іронія таго, што безумоўна прыўносіць рысы індывідуальнага характару і сведчыць найперш на карысць дасціпнага розуму нашага канцлера. Ані коней, ані зброі, ані коней, ані зброі, а нічога інога не патрэбне чыніце, гды ж там не на вайну адхажу. Коні ў каптуры не вбіраючы, бо ані абжалавацца не будуць, загадвае ў сваёй апошняй волі вялікі канцлер. Разам з іншымі прыватнымі дакументамі, якія маюць у распараджэнні гісторыкаў, эпісталяры, мемуарыстыка, дзённікі, тэстаменты таксама раскрываюць менталітэт, рэлігійнай прыхільнасці, сямейную гісторыю, атмасферу і рытм тагачаснага жыцця, яго каштоўнасці. Побач з панегерыкамі, надмагільнымі помнікамі, тэматычнымі гравюрамі апошняя воля, зафіксаваная пісьмова, адносіцца да шэрагу крыніц, якія паказваюць стаўленне да смерці. Іх вывучэнне дазваляе высветліць стаўленне чалавека да самога жыцця. І дзякуй за ўвагу. Дякую вялікі, Ольга Владимировна. Я хочу сказаць, што вельмі актыўна падключыліся нашы гледачы для праслухоўвання вашага дакладу, і нават паступіла ўжо адно пытанне, якое я тады хацеў бы адразу і агучыць. Пытанне ад Наталля Джі. А якія ёсць звесткі, з чым сутыкаліся, які самы яркі выпадак найдаўжэйшага трымання памерлага без пахавання? І якія выпадкі трапляліся самых яркіх прычын непахавання хутка? Ну, напэўна, тое, што траплялася, я не магу сказаць, але, я думаю, калі не хутка хавалі, напэўна, падчас ваеннага ліхалецця, скажам так. Зараз я баюся, што не згадаю, але выпадак доўгага... Дарэчы, Соф'ю Слуцкую вельмі доўга не хавалі. Там быў вялікі даволі працяглы час. А з якой прычыны? Я думаю, там вырашалася пытанне яе канфесійнасці і, скажем, калі я займалася гэтым пытаннем, мяне здзівіў тэрмін вялікі, который быў працягнуты у часе ад моманту яе скону і да пахавання.
Але зараз я просто не готова падрабязна гэта вось патлумачыць, але так, Софья Самый Слуцкая. такі яркі Ну момент. вот для мяне бадай так. Дзякуй. І яшчэ такое пытанне у мяне ўзнікла. Можа быць, ёсць нейкія найбольш папулярныя цытаты са святога пісання ў тастаментах, альбо якія-небудзь пасажы ці з нейкіх іншых літаратурных твораў? Вось хіба што цытата з Євангелія, якую я на пачатку чуйце, бо ну, будьце пільныя, чуйце голас. Ну, гэта практычна евангельская цытата, і я была здзіўлена, што не пратэстанты яе, скажем, цытуюць, а гэта быў праваслаўны чалавек. Так што не магу сказаць, што я шмат сустрэла, напрыклад, каких-то літаратурных цытат у тастаментах наших актавых кніг. Дзякуй. Думаю, в луцкіх іх было бы больш. Так, сапраўды, балынскія кніжкі в этом плане больш інфарматыўныя. Так. Калегі, ці ёсць пытанні nejakі да дакладчыка? Калі ласка. Ну, наколькі я ўвогуле ведаю, што часам нават у тастаментах, калі парушалася нават просьба дакладнага месца пахавання. Прабачце, я прадублюю пытанне, таму што говораць, што не чуваць. Наколькі ось пытанне ад Сергея Грунтова, наколькі гэты момант, што вось без помпы хаваць, наколькі гэта было, скажем, хутчэй такі рытуальны пасыл, ці сапраўды вось была неабходнасць хаваць сціпла без усёй гэтай помпы, наколькі гэта была даніна нейкай традыцыі модзе, наколькі гэта было ў рэальнасці? Ну, я магу сказаць, што сустракаліся тастаменты, дзе агаворвалася нават колер тканіны, якой павінна быць абабіта, напрыклад, труна. Там, напрыклад, ці простае радно, ці там чорнага колеру, ці ввогуле голыя дошкі. Я не магу сказаць, ці было гэта, ну, у выніку спраўджана, так? І яшчэ я ведаю, што калі тастатар пакідаў сваю волю быць пахаваным, напрыклад, там-то, там-то і там-то, это не заўсёды спраўджвалася, хаця, напэўна, в большинстве выпадкаў так і было. Я не магу сказаць, гэта быў рытуал такі, гэта была такая звычка пісаць гэта. Ну, чамусьці, мне здаецца, што калі тастатар гэта пісаў, в большасці выпадкаў гэта было шчырая просьба. Без помпы, прынамсі. А уж как канцлер наш выказаўся, так увогуле унікальная. Ён чалавек сур'ёзны. Да. Не любіў жартаваць. Дзякуй, калегі. Ці ёсць яшчэ пытанні? Калі пытанняў няма, то яшчэ хацеў бы агучыць адзін каментарый. Прабачце, зараз пытанне з'явілася. Ад Наталлі Сліж. Вось напісана, што былі выпадкі з пахаваннем два разы, адной паволі тастатара, а другога па сармацкай модзе. Як я разумею, гэта рэпліка, адказ на пытанне Сергея Грунтова. І было пытанне перадаць падзяку за цудоўны даклад дакладчыцы ад карыстальніка з нікам Богдана. Думаю, што вы, напэўна, этого чалавека ведаеце. Дзякуй, Алікі Ольга Владимировна. Дзякуй. Дзякуй. А Наталья Сліж штосьці пыталася? Гэта проста рэпліка. Рэпліка для Сергея. Так. Дзякуй. Дзякуй вам. Цікавы даклад. Так, коллеги, выбачаюся за незручности з нашей трансляцией. Як говорится, у нас першы блин, так? Але тым не менш будем працягваць. Спадзяемся, што ўсё будзе чуваць, ўсё будзе добра відаць. Тым больш я актыўна чытаю ваши каментары, калі нешта ідзе не так, я намагаюся як мага хутчэй адрэагаваць. Працягнем нашу працу і далей я хацеў бы запрасіць
з дакладам Стахно Ніну Валер'евну, кандыдата гістарычных навук, настаўніка гісторыі ліцэя Беларускага дзяржаўнага універсітэта. Тэма дакладу шляхецкае пахаванне ў Вялікім княстве літоўскім у канцы 17-18 стагоддзях як інтэгральная частка рэпрэзентацыі. Зараз я адчыню прэзентацыю і перадам слова шаноўнаму дакладчыку. Одну хвілінку. Калі ласка. Добрый день усім, уважаемые коллеги. Вось, ну, на некаторыя пытанні, якія былі зададзены папярэдняму дакладчыку, напэўна, я нават смогу адказаць. Вось, і пры сваім дакладзе ён такі вельмі абагулены, вельмі такі сціпленькі і хуценькі. Вось, ну, і я спадзяюся, ён будзе дарэчным і цікавым. Вось, што тычыцца пахавання як інтэгральнай часткі рэпрэзентацыі, то тут трэба азначыць, што пахаванне выконвала некалькі роляў. Напрыклад, для таго, каго хавалі, гэта была своеасаблівая ініцыяцыя, пераход у новае жыццё. Для людзей прысутных гэта была магчымасць аддаць даніну пашаны і памяці памерламу, ну а для рода гэта была магчымасць узвысіцца і паказаць магутнасць, велічнасць. Вось. Што тычыцца падрыхтоўкі да пахавання, то зразумела, што святары паўсюдна пісалі, што нельга арганізоўваць багатых і заможных пампезных пахаванняў, што трэба рабіць усё сціпла, і грошы, якія ў вас ёсць, лепш выдаткаваць на бедных, на жабракоў, на пабудову нейкіх шпіталёў, навучальных установаў, ну, чаго заўгодна, а не на вось гэтую бессэнсоўную помпу, таму што яна толькі дрэнна уплывае, скажем, на вашу душу, і яна печаліць Бога. Вось, таму, як казаў папярэдні дакладчык, у асноўным прасілі пахаваць без помпы, па-хрысціянску, і галоўнае, што яшчэ з 16 стагоддзя адзначалася, гэта месца пахавання і вось тое, што зрабіць гэта як мага хутчэй. Але паступова за часы 17-18 стагоддзя частка, прысвечаная пахаванню, яна павялічвалася, асабліва моцна павялічвалася частка, прысвечаная памінанню душы, вось, бо гэта лічылася вельмі важным для дапамогі душы ў патойбаковым свеце. Вось, як казалі, яшчэ ў 16-17 стагоддзі вельмі часта прасілі пахаваць там пры дарозе, пад грушаю, на гары, яшчэ дзе-небудзь у сваім грунце. Вось, і з гэтым вельмі актыўна змагаліся святары. Так, у 1669 годзе Сапега забараніў пахаванне ў палях і лясах. Ну, пра тое, што гэта не выкаранена было, кажа тое, што ў 1726 годзе луцкі біскуп Рупнеўскі казаў, што ўсе, хто будуць удзельнічаць у пазакасцёльных пахаваннях, яны будуць выключаны з царквы. Ну, гэта пра тое, што ўсё ж такі хаваць там, дзе трэба, ўсё яшчэ не навучылі, нават да 18 стагоддзя. Што тычыцца самога мерапрыемства, то ва ўсіх тэстаментах, у прынцыпе, казалі, што трэба хаваць без помпы, і яшчэ пажадана там, дзе чалавек памрэ, каб не вазіць яго па ўсёй краіне вельмі доўгі час. Само мерапрыемства было ў 17-18 стагоддзі надзвычай тэатралізавана. Вось, і гэта звязана з надзвычайнай папулярнасцю тэатра ў эпоху барока. Вось, і большасць увогуле мерапрыемстваў і рэлігійных, і светскіх, яны праходзілі вось пад гэтым знамем паратэатральнасці у сувязі з папулярнасцю тэатра. Пышныя пахаванні – гэта істотны момант і элемент прапаганды роду, і добры выпадак, каб прадэманстраваць, што, значыць, яны могуць, яны дасведчаны, і што яны нешта значаць у гэтай прасторы. Вось. Таксама, што тычыцца падрыхтоўкі, то вось у тэстаменце было напісана адно, а насамрэч было зусім іншае. Падрыхтоўка пахавання магла займаць ад некалькіх тыдняў да некалькіх гадоў. Так, Юзеф Дамінік Тышкевіч памёр 23 верасня 1754 года, а быў пахаваны толькі ў 1756 годзе. Ну і
вось год для заможных пахаванняў радзівілаўскіх гэта было нармалёва, но самы, напэўна, вялікі тэрмін гэта больш 20 гадоў паміж смерцю і пахаваннем. Вось гэта датычыцца радзівілаў. Так, далей, што тычыцца гасцей, то якраз такі тэрмін падрыхтоўкі, ён быў звязаны не толькі з тым, што трэба было падрыхтаваць штосьці, зрабіць штосьці, але трэба было шмат каго запрасіць і пачакаць, пакуль яны з'едуцца з усіх канцоў. Вось, і гасцямі станавіліся, зразумела, прадстаўнікі цэхавых арганізацый, уладных арганізацый, духавенства. Так, напрыклад, у 1751 годзе на пахаванні Юзефа Патоцкага прысутнічала 10 біскупаў, 60 канонікаў, 1275 ксяндзоў і 430 уніяцкіх святароў. Вось, гэта толькі як бы з боку духавенства, а астатніх людзей, канешне, было яшчэ больш. Што тычыцца самой цырымоніі пахавання, то ўсё пачыналася з пераносу цела. Ну, вось тут у нас малюнчык якраз такі прадстаўляе гэты перанос цела. Значыць, цела пераносілі на воз, пакрыты чорнай ці, як у нашым выпадку на малюнку, малінавай тканінай. Воз быў запрэжаны цотнай колькасцю коней, у залежнасці ад заможнасці сям'і. Яна вагалася, але традыцыйна гэта было 6-8 коней. Усе этапы пераносу цела суправаджаліся пахавальнымі казаннямі. Вось, то бок яны спыняліся там пры дарозе і рабілі гэтыя выказванні. Таксама мы бачым з вами тут трыумфальную арку. Вось, калі цела вандравала па некалькіх гарадах, то гэтыя трыумфальныя аркі яны ўзводзіліся пры ўездзе ў такія самыя значныя велічныя гарады, праз якое правозілася цела. Значыць, казанні рабіліся звычайна духоўнымі лицамі, і там распавядалася, як трэба ставіцца да смерці, як трэба да яе рыхтавацца. Ну і таксама было сказана некалькі словаў у дачыненні да самога чалавека, які ён быў набожны, добры, як ён рыхтаваўся да смерці. Ну і, карацей, праз жыццё гэтага чалавека спрабавалі паказаць, як трэба рыхтавацца, як трэба жыць. Бо ўсё жыццё гэта бясконцая падрыхтоўка да смерці, і вы ўвесь час павінны памятаць, што як бы смерць яна наступіць вось-вось, і далей пачнецца ўжо вечнае жыццё. Таму тут толькі у нас падрыхтоўка па складзеным плане. Да? І вось гэтыя пахавальныя казанні, яны потым выдаваліся для таго, каб ушанаваць памяць памерлага, і таксама, каб больш людзей памяталі пра яго. Ну, а для царквы гэта яшчэ была спроба рэлігійнай прапаганды і зноўку спроба навучыць добра паміраць. Вось тут у нас Казімір Крыштаф Клакоцкі, выбачаюся, і яго пахавальнае казанне прысвечанае яму, выдадзенае ў Слуцку ў 1685 годзе. Вось, значыць, што далей у нас адбываецца? Усе этапы, акрамя казанняў, яны яшчэ звязаны з званеннем у званы, і гэтыя званенні яны мусілі прызываць усіх людзей, маліцца за душу памерлага, маліцца як духоўным, так і звычайным людзям. Вось, далей цела заносілі ў касцёл ці ў збор, вось, дзе адбываліся асноўныя ушанаванні памяці. Ну і тут у нас на слайдзе прадстаўлены Каструм Далоріс, замак смутку, які быў узведзены на ўшанаванні памяці і пры пахаванні Ганны з Сангушкаў Радзівіл. Вось, значыць, у Нясвіжы, у касцёле Божага цела. Гэты Каструм Далоріс, ён звычайна ўключаў шматлікія статуі, цытаты з антычнага пісання, таксама з антычных твораў, персаніфікаваныя статуі, якія ўсамлялі цноты памерлага чалавека. Вось, было вельмі шмат свечак, таму што асвятленне яно мусіла адпаведным чынам стварыць атмасферу вось гэтай таямніцы і велічы пахавання чалавека. Вось, ну і таксама звычайна ў касцёле прысутнічалі партрэты памерлых продкаў, для таго, каб паказаць, што на пахаванні прысутнічае не толькі вось чалавек і жывыя людзі, але яшчэ і памерлыя продкі, яны як бы прысутнічаюць таксама. Вось, для гэтага выкарыстоўвалі натронныя партрэты, так?
якія першапачаткова яны знаходзіліся на труне, вось таму яны так і называюцца, але потым яны маглі з труны здымацца і вешацца ў касцёл. Вось, і выкарыстоўвацца у такіх мэтах. Вось у нас на слайдзе якраз такі гэтыя прыменныя партрэты прадстаўлены. Вось, далей што адбываецца? Таксама яшчэ вельмі шмат месца адводзілася геральдыцы і геральдычнай сімволіцы. Вось яна прысутнічала ва ўсім, былі розныя алегорыі, звязаныя з геральдыкай, і вось гэтая геральдычная сімволіка, яна мусіла паказаць еднасць сям'і, якая хавае аднаго з сваіх чальцоў. Вось, ну і таксама з такіх сімвалічных момантаў можна узгадаць пахаванне Ўладзіслава Менвіда Дарагастайскага ў 1638 годзе, таму што ён быў апошнім з роду, і ў знак згасання рода над яго труной ламалі герб. Вось, каб паказаць, што значыць род згас. Таксама яшчэ выкарыстоўваўся Архімімус. Гэта такі чалавек, які быў падобны на памерлага, яго апраналі, сажалі на каня. Вось ён ішоў побач з труной, потым ён заязджаў у касцёл і тэатральна падаў з каня, паказваючы, што вось чалавек памёр. Аднак такія забавы яны былі забаронены ў 1692 годзе Стэфанам Пацам, таму што гэта было дастаткова траўматычна, таму што Архімімус не заўсёды добра падаў. Вось, ну а па-другое, конь у касцёле, дзе гарыць шмат свечак, дзе шмат людзей, ён як бы не прыстасаваны да такога, таму коні часта пужаліся і пачыналі таптаць людзей. Вось, ну і каб такога не адбывалася, гэта было забаронена. Што тычыцца далейшага, то цела перавозілі на месца пахавання і ўжо непасрэдна хавалі. Пасля пахавання адбывалася трапеза памінальная для дэманстрацыі зноў-такі багацці і заможнасці. Часам трапеза пераўтваралася на шырокае поле для заключэння розных пагадненняў і палітычных шлюбаў, аднак сваркі і бойкі маглі прыводзіць да таго, што як бы адно пахаванне скончылася новым пахаваннем. Вось, і што тычыцца розных такіх цікавых момантаў, звязаных з пахавальнымі традыцыямі, для таго, каб паказаць, наколькі магутны і заможны род, маглі ладзіць некалькі пахаванняў паралельных. Напрыклад, у месцы, дзе ідзе афіцыйнае пахаванне, там, напрыклад, у Нясвіжы там ёсць цела, там як бы асноўная маса людзей. Вось, і другое пахаванне ў Вільні. Там, значыць, вельмі шмат будзе духоўных асобаў, вось, і таксама яны там будуць такі імправізаванае пахаванне адначасова з тым, што ў Нясвіжы. Значыць, што яшчэ? Яшчэ магло быць асобнае пахаванне сэрца. Вось, у 18 стагоддзі у якасці прыклада мы можам прывесці Гераніма Радзівіла, які папрасіў пахаваць сваё сэрца ў Слуцку. Вось, ну, але, звычайна, пахаванне сэрца была такая больш сціплая цырымонія, якая цягнулася толькі адзін дзень. Вось, і што тычыцца сум, якія вытрачаліся на пахаванне, то яны былі надзвычайна высокімі. Так, напрыклад, лічылася, што лепей банкруцтва, чым неяк там не паказаць заможнасць рода, не аддаць дань павагі чалавеку. Вось, напрыклад, жонка Ежы Каліноўскага, яна вымушана была закласці там і сваю дыадэму, і збрую для лашадзей, і яшчэ вельмі шмат чаго, каб правесці больш-менш такое добрае пахаванне. Вось, але браты гэтага Ежы Каліноўскага, яны казалі, што ўсё роўна не вельмі добрае пахаванне, яно не вельмі багатае і не дэманструе ўсю веліч нашага брата. Вось, калі казаць па сумах, то ў 1781 годзе на пахаванне Юзефа Сангушкі было вытрачана 47 762 злотых і 15 грошай. З іх рэлігійныя выдаткі склалі 40%, на дэкарацыі 20%, на асвятленне 10%. Ну, сапраўдным такім
веліччю помпы з'яўляецца пахаванне Ганны Сангушкі з Радзівіл у 1747 годзе, якое склала 233 430 злотых і 11 грошай. На рэлігійныя розныя выдаткі пайшло 57 тысяч, польза 57 тысяч злотых, і склала гэта 25% ад агульнай сумы. Вось. Ну і яшчэ трэба адзначыць, што пампезнасць пахавання яна не была звязана з канфесіяй. Спачатку пратэстанты яны вельмі ганьбілі каталікоў наконт таго, што вось яны такія пампезныя пахаванні ладзяць, як так. Яны вось вучаць, што не трэба пампезных пахаванняў, самі іх ладзяць, але потым на канцы 17-18 стагоддзя яны ладзілі такія ж самыя пахаванні. Ну і такім добрым прыкладам з'яўляецца, напэўна, пахаванне Крыштафа Радзівіла, гетмана, у 1640 годзе, у якога таксама быў і Архімімус, і Каструм Далоріс, і ўсе вось гэтыя моманты звязаныя з геральдычнымі элементамі, і арол, які вітаў над гэтым Каструм Далоріс як сімвал душы, ну і плюс арол, які быў на гербе Радзівілаў. Вось таксама ламалі там зброю аб яго труну. Вось. Карацей, усе тыя традыцыі, якія былі ў каталікоў, яны былі выкарыстаны і ў пратэстанта Радзівіла, Крыштафа Радзівіла. Вось. Ну і падводзячы некаторыя высновы, трэба адзначыць, што пахаванне шляхціцаў у перыяд з канца 16 да канца 18 стагоддзя паступова пераўтварылася ў тэатралізаванае відовішча, якое мусіла прадэманстраваць статус і ролю рода ў грамадстве. Вось. Яно становілася такім інтэгральным момантам сплачэння шляхецтва і спробай сумесна перажыць страту аднаго са сваіх чальцоў. Усе элементы мелі глыбокі сімвалічны сэнс, вось, і вельмі часта выкарыстоўваліся розныя геральдычныя моманты і розныя антычныя моманты. Вось. І таксама трэба адзначыць, што адсутнічала канатацыя паміж помпа фунебріс і канфесійнай прыналежнасцю. Вось дадзены рытуал, ён быў характэрны для ўсёй шляхты і з'яўляецца такім момантам яднання ўсёй шляхты Рэчы Паспалітай. Дзякую за ўвагу. Вялікі дзякуй, Ніна Валерыўна. Рады, што нашы слухачы вельмі уважліва слухалі ваш даклад і з'явілася вельмі шмат пытанняў. Зараз паспрабую ніводнае пытанне не прамінуць, таму рыхтуйцеся да такога бліцу. Першае пытанне ад карыстальніка Наталля. А калі казаць пра адкладанне пахавання на пэўны перыяд, маецца на ўвазе уласна пахаванне ў зямлю ці пахаванне плюс рэлігійны абрад? Пахаванне плюс рэлігійны абрад. Так, вось, ну, звычайна вось гэта адкладалася. Да, таму што, напрыклад, той жа Радзівіл, я зараз, на жаль, не ўспомню, як было яго імя, гэта першы сын Міхала Радзівіла Рыбанькі. Вось, ён памёр у 3-гадовым узросце, здаецца, і... Ой, не ён. Не таго назвалі. Да, не таго, але нейкі Радзівіл, ён памёр у 3-гадовым узросце, і 30 гадоў яго забальзамаванае цела, яно ляжала ў міры і чакала гэтага пахавання. Вось. І менавіта вось гэтай помпы фунебріс і ўсяго менавіта як комплекса. А вось, дарэчы, пытанне таксама мне ўзнікла, а дзе захоўвалася цела да пахавання? Вось, калі там было шмат часу ад моманту смерці да пахавання. Звычайна ў нейкім касцёле. У касцёле. Дзякуй. Пытанне наступнае. Што ламалі падчас пахавання, калі род згасаў? Ну, нейкую, як зараз... Нейкі, ну, не шчыт, но нейкі кавалак... З гербам? Да, з выявай герба. Ён звычайна з дрэва быў, вось яго можна было паламаць. Разумела, дзякуй. Это было пытанне ад Паўла Ефімовіча. Вось гаворыць Ольга Бабкова, што нават гэты рытуал быў апісаны ў адной з актавых кніг. Далі пытанне ад Ганны Быль. Ці сустракалі вы апісанне рэчаў, у якіх хавалі? Што клалі ў труну? Ну, мне здаецца, што апісанне рэчаў было, таму што ёсць апісанне пахавальнай цырымоніі, да, і таму, што было, у што чалавек быў апрануты, гэта да, гэта ёсць. Вось, а такога, што клалі ў труну,
Апісанне самого па сабе, мне здаецца, не, я не сустракала. Вось То бок і апісанне- самі не пісалі, там, што пакласці да мяне ў труну, так само такого нічого не было. Не, звычайна вось у плане пахавання яны максімум маглі вось пра сціплае што-небудзь, каму што аддаць у пахаванні і ўсё. А так я не сустракала. Ну, можа быць, ёсць. Зразумела, дзякуй. Далей і пытанне і прывітанне. Сардэчны прывет з Украіны. Чалавек піша, чым ён займаецца, што шмат сугучных момантаў даследчых з вашай тэматыкай. І питання такое, причому, як я розумію, вже прогучав адказ. Чи дозволяли розміщувати портрет померлого в соборі, де він був похований? Да, конечно, да. Вельмі часто яны маглі пераносіцца з гэтай труны у сам касцёл, таму што звычайна чалавек быў фундатарам і выдаткоўваў вельмі шмат грошай на гэты касцёл пры жыцці ці ў сваім тэстаменце, таму да. І вось питання так само ад Алли Папружнай у працяг. Чим бальзамувалі? Ці вядома? Я думаю, што ёсць даследаванні, але я проста не цікавілася вельмі вось гэтым Тоже пытаннем. така матэрыяльная культура. Так? Так. На жаль, адказу няма, ну але тым не менш, напэўна, можна знайсці у літаратуры. Далей пытанне таксама сугучнае з папярэднімі. А як захоўвалі цела да пахавання? Бальзамавалі. Бальзамавалі? І яшчэ одно пытанне ад Тацяны Лапцёнак. Каго запрашалі на пахаванне? Ну, запрашалі ўсіх, з кім быў звязаны чалавек. То бок, калі гэта чалавек, які займаў нейкія пасады дзяржаўныя, то запрашалі ўсе дзяржаўныя дзеячы. Так? Напрыклад, вось той жа Крыштаф Радзівіл. На яго пахаванні прысутнічалі там і рэктары школ, там Бержанскай школы, напрыклад, куды ён укладаў грошы. Да? Таксама было вельмі шмат прадстаўнікоў мяшчанства і гільдыяў у горадзе, дзе адбылося пахаванне. Вось. Ну і таксама проста прысутнічалі людзі, якім было цікава, таму што гэта была такая надзвычайная падзея, вельмі цікавая, вельмі пампезная. Людзі прыходзілі на гэта паглядзець, бо гэта было штосьці такое непаўсядзённае. Разумела. І яшчэ одно пытанне ад карыстальніка Наталля. Імправізаванае пахаванне ці ўключала стварэнне новай магілы, ці імітавалася труна пры гэтым? Яшчэ раз. Читаю, як пытанне задалі. Ці імправізаванае пахаванне ці ўключала стварэнне новай магілы, ці імітавалася труна пры гэтым? А што значыць імправізаванае пахаванне? Ну просто вось для мяне гэта. Ну, это просто то, что параллельно высватывали и шло у Вильни. Ага, да, все зразумела. Так, вось гэта не адкажу. Не адкажу пра тое, што выкопваць, мне здаецца, нічога не выкопвалі. Зразумела, пытанне цікавае, значыць, яно застанецца у нас пакуль што без адказу. Добра, пытання ў нас онлайн пакуль няма. Шановныя калегі, ці ёсць нейкія пытанні? Калі ёсць, то я просто запрашаю трошки бліжэй падысці да мікрафона, каб мне двойчы не паўтараць. Няма пытанняў. Ну што ж, дзякуй вялікі, Ніна Валерыевна. Вельмі цікава было вас паслухаць. Зараз я за пульт кіравання паспрабую перасесці. Працягваем нашу працу, калегі. Ну, вось як адзначыла Ніна Валерыевна, што у нас будуць пераклікацца ў пэўным сэнсе даклады таксама вось і Ольгі Владзіміровны, і Ніны Валерыевны, і мой, напэўна, таму што тэматыка падобная, і ў прынцыпе і дакументы, і нейкія артефакты, яны паміж сабой вельмі шчыльна завязаныя. Я буду распавядаць пра кірылічныя надмагіллі. Назва майго дакладу будзе гучаць такім чынам. Цытата з адной актавай кнігі. «Хадзіл да цэркві, і там надгробак пісаны відзеў. Кірылічныя надмагіллі 16-17 стагоддзяў на землях Вялікага княства Літоўскага». І я яшчэ хацеў бы папрасіць Сергея Грунтова, можа быць, сесці таксама сюды за кампутар працоўны, каб калі будуць нейкія пытанні, каб проста тады паралельна падказваць, таму што, на жаль, я на два кампутары не магу размеркавацца. Зараз, одну хвилиночку, технічні у нас моменти. Пускай ласка назад. Калі будуть нейкі пытанні, то пасля просто так агучваць. Значыць, я хацеў бы таксама пачаць адразу з тэстамента. Вось як уже гаварылася, што часта гучалі ў тэстаментах шляхты і мяшчан пытанні пра памятку па душы,
каб пэўную памятку пакінуць. Дык вось якой была гэта памятка. Часта трапляюцца нам зараз у розных мясцовасцях камяні з надпісамі 16-17 стагоддзяў. І я увогуле гэтым пытаннем наконт памяткі па душы ў выглядзе надмагілля кірылічнага задумаўся, калі да мяне звярнуліся калегі з Ганцавіцкага раёну з просьбай дапамагчы расчытаць, што на нейкім адным камені напісана. Гэта былі надпісы 16 стагоддзя, мне проста стала цікава, ці можна з чым-небудзь параўнаць гэтыя камяні, ці ёсць нейкія аналагі увогуле на землях былога Вялікага княства Літоўскага, ці увогуле сустракаюцца нейкія ўзгадкі пра гэтыя камяні, што іх трэба ставіць у дакументах, зноў жа в тых самых тастаментах, у нейкай іншай дакументацыі, актавай і не толькі актавай. І вось, уласна, гэта тэма мне ў свой час зацягнула, і я трошкі пазнаходзіў прыкладаў за розныя перыяды па розных тэрыторыях і хацеў бы нейкім чынам з вамі гэтымі напрацоўкамі падзяліцца. Увогуле, варта сказаць, што найбольш ранняе надмагілле, якое трапілася з тэрыторыі ВКЛ гэтага перыяду, датуецца 1555 годам. Яно не захавалася, на жаль, але паводле стану на 1879 год у царкве ў вёсцы Загор'е Навагрудскага павета знаходзілася каменная пліта, пад якой пахаваны Януш Храптовіч, і дата 1555 год. На жаль, не ўдалося выясніць, хто такі Януш Храптовіч, што гэта за персанаж. Вось, гэта пахаванне, гэта камень не захаваўся. Ну і ўвогуле у працэсе пошукаў удалося ўстанавіць, што ў прынцыпе гэта кірылічныя надмагіллі, яны класіфікуюцца па наступных групах. Першыя гэта унутрыхрамавыя, іх, як ні дзіўна, захавалася меншасць. Яны маглі першапачаткова афармляцца як пліты для падлогі, вось тое, што мы часта бачым у добра захаваных церквах і касцёлах у заходняй Европе. А ў 19 стагоддзі яны практычна ўсе былі перанесены і аформлены ў якасці насценных помнікаў. І другое гэта пазахрамавае. Вось з захаваных большасць менавіта такая. Яны маглі быць захавацца альбо на прыцаркоўным цвінтары, альбо гэта маглі быць адасобленыя адзінкавыя пахаванні. Вось як гэта прыблізна выглядае. Першае надмагілле гэта даволі знакамітае надмагілле з віленскай царквы Святой Троіцы, якое захавалася да нашага часу. Далі мы трошкі пра яго паговорым падрабязней. Ну і в якасці яшчэ аднаго прыклада я прывёў не з тэрыторыі ВКЛ, а з тэрыторыі Валыні. Гэта вось такая, бачыце, пліта, умураваная ў Луцкую царкву, там дзе напісана, што тут пахаваны бурмістр места Луцкага. Вось такім чынам прыблізна гэтыя пахаванні ў свой час выглядалі і надмагіллі. Ну, а вось як выглядаюць пазахрамавыя пахаванні. Першае гэта якраз такі ў Малькавічах, такі некропаль, даволі шырокі, даволі прасторны, вялізны, на востраве сярод былых балотаў. Цяпер там адбылося асушэнне, але тым не менш такі пагорак захаваўся. І асобна такі стаячы камень у полі каля вёскі Камень Кобрынскага раёну. Вось калі Ольга Владимировна распавядала пра тыя просьбы быць пахаваным асобна, то, верагодна, вось так гэта ўсё выглядала. Паколькі, калі чалавека хавалі не на могілках, яўна было больш неабходнасці пакінуць нейкі надпіс, хто тут, уласна, пахаваны. Таму што, вось, напрыклад, на малькавіцкіх могілках там вельмі мала падпісаных камянёў. Літаральна, можа быць, было 5 ці 6, якія мелі на сабе нейкія пэўныя пазнакі. Пасля мы пра іх трохі падрабязней пагаворым. Ну, трэба сказаць, што надпісы гэтыя успрымаліся як у пэўным сэнсе памятка па душы, як я ўжо гаварыў. Вось хацеў прывесці некаторыя прыклады з тастаментаў, як апісваецца неабходныя пахавальныя мерапрыемствы. Напрыклад, пры царкве ў вёсцы Лаша Гарадзенскага павета. Ждан Заневіч у тастаменце ад 10 чэрвеня 1577 года пісаў: «А попом лажским за провод, за погреб, за позвонное мает отчим мой дати им грошми». То бок, таким чынам, што павінна была быць пэўная памятка ў якасці пазвоннага, то бок, каб званілі па церквах і касцёлах. Увогуле ж, вось, дарэчы, будзе прыгадаць
той характэрны выраз, што памяць чалавечая есть каратка, если бы пісьмом падпірана не была. У гэтым сэнсе якраз такі вельмі прыдаваліся надпісы альбо эпітафіі на надмагіллі. Напрыклад, адной з самых дарагіх памятак па душы быў адмыслова адліты звон. Што важна, і як і ў выпадку з надмагіллем, такі звон суправаджаўся адмысловым надпісам. Можна прыгадаць знакаміты прыклад звана ў Молодаве пінскага павету, які ўтрымлівае запіс беларускай лацінкай канца 16 стагоддзя. Таксама, напрыклад, звон у якасці памяткі па душы прасіў адліць па сваёй смерці для царквы ў мястэчку Новы Двор гарадзенскага павета ў 1596 годзе Аўгусцін Скіпар. Явно там был таксама нейкі надпіс, аднак пра гэта гаворкі не ішло у самім тэксце. Аднак все ж таки удалося знайсці адзін тастамент, дзе канкрэтна гаварылася аб неабходнасці пакідання надпісу над пахаваннем. Гэты запіс зрабіў вікарый касцёла ў мястэчку Індура гарадзенскага павета ксёндз Мацей Грыўна у тастаменце ад 1591 года. Ён напісаў дасловна: «То есть мают тело мое догодно провадите з учтивостью и за всяким обрадом на братство, там яко на братство належить. В костёле тело пахаваць эпітофіум над телом моим завесіць маюць». Бок дакладна, што трэба было пакінуць нейкі пэўны надпіс. Напэўна, гэтым найбольш пераймаліся святары. Самае цікавае яшчэ, што нам адкрываюць тастаменты, гэта месцы пахавання. Як я ўжо гаварыў, напэўна, калі тастатар прасіў пахаваць сваё цела не ў храме і не на могілках, то больш верагодна, што ставілі каменны помнік з надпісам, каб не забыцца, хто тут пахаваны. Быць пахаваным у будынку царквы на самым прэстыжным месцы заслугоўвалі у першую чаргу яе фундатары і калятары. У сваіх тастаментах такую родавую царкву яны звычайна акрэслівалі азначэннем наша царква. Напрыклад, уладальнік маёнтка Панерліца, на землях якога дзейнічала царква, градзенскі земянін Богдан Макарович у 1582 годзе пісаў: «А тело мое грешное ма быть поховано у церкви нашей Петра Святого над Боброю, на именью нашим отчизном Панерлицком лежачим». Просьбу аб пахаванні ў будынку храма тастатары апісвалі ў выразах «в церкві», «у церкві» і «пры церкві». Просьбу аб пахаванні побач з храмам у выразах «подле церкві», «перед церквью». Князёўна Марыя Палубенская ў 1560 годзе дакладна апісвала месца свайго будучага пахавання ў будынку замкавай царквы Святой Прачыстай у Новогородку. «В той церкви, которая в замку господарском Новгородском, у Успения Пречистой Богородицы, у Великой церкви, а не в пределе, против соверских дверей, подле столпа тело мое поховати». То бок цалкам відавочна, што была некая неабходная і эпітафія на месцы гэтага пахавання. Пры пахаваннях у будынках прэстыжных храмаў у буйных гарадах існавала вялікая канкурэнцыя. Тастатары ў такіх выпадках часта прасілі пахаваць іх не ў царкве, а пры царкве. Так, напрыклад, у 1567 годзе жонка троцкага канюшага Філея Валовіча пісала: «А тело мое грешное у Вільні, перед церковью пречистая, подле родителок моих пахаваюць». Яна ж нагадвала пра неабходнасць казання над яе магілай і іншых памятных мерапрыемствах. «А маё грешное тело правадзіць і пахаваць казаць, і памятку учыніць так, як у нашым законе есть». То бок цалкам верагодна, што у лік гэтых памятак уваходзіла і надмагілле з надпісам. Даволі рэдкімі ў 16-17 стагоддзях, а таму найбольш цікавымі з'яўляюцца просьбы пахаваць цела не ў храме альбо побач з ім, а ў зусім не прыстасаваных для гэтага месцах. Градзенскі земянін Станіслаў Гледавіцкі ў 1591 годзе прасіў пахаваць сваё цела в имению моем Миневицком в Лядовичах, на грунте моем от меня назначенном за гумном, там, где есмі первее того месца назначил и заложил. То бок ён сам абраў месца за гумном, дзе павінны былі яго пахаваць. Слонімская земянка Ганна Резановая у 1593 годзе прасіла пахаваць сябе на грунте моем власном, на горе, подле пасынка моего Макара Резана. Слонімскі земянін Миколай Дароўскі у 1594 годзе прасіў и писал: «На грунте моем имения Сергеевского за двором на горце под гаем Березов».
Віцебскі землянін-кальвініст Андрэй Сівіцкі ў 1595 годзе пісаў так: «У агародзе маём, под двором маім добрыным, подле саду маего, а над целом маім каплічку збудаваць». Ну вось, што яшчэ, як я ўжо гаварыў, у тастаментах амаль ніколі канкрэтна не пісалі пра неабходнасць пасмяротнага помніка па сабе, вось апрача таго аднаго выпадка. Надзвычай рэдка удаецца ў тастаменце знайсці падрабязнае апісанне менавіта месца пахавання. Так, праваслаўны гарадзенскі землянін Скіпар прасіў для пахавання яго, каб было вымуравана адмысловае памяшканне ў крыпце. Вось ён настолькі падрабязна апісаў саму цырымонію пахавання, што варта прывесці ўрывак з яго тастамента. «Тело мое грешное прошу приятель своих, абы учтиве водлук закону и обычаю христианского поховали у церкви русской у святого Миколы в бискупем местечку, лежачем повете Городенском. Там и отца моего тела поховано, также и брата моего Григория тело поховано, змуровавши на то погреб на похование тела моего грешного в той церкви. На то пил не прошу, ишь бы учтиве приодевши тело грешное у труну сукном покривши поховано было, на который наклад погребу моего отписую сам тестаментом моим 100 коп грошей литовских. И гды тело мое мают проводить, и тогда сукном достаточно труну и воз, в котором проводить и будут, достаточно прикрыть и мают, и погреб вымуровать и в церкви святого Миколы». Трэба сказаць, што самі па сабе надмагіллі яны служылі ў пэўным сэнсе афіцыйным дакументам, да якога ў выпадку неабходнасці можна было апеляваць пры вырашэнні спрэчных пытанняў. Напрыклад, калі ў 1642 годзе з'явілася неабходнасць пацвердзіць дакладны час смерці магілёўскага мешчаніна Івана Анісімавіча, то ў актавай кнізе магілёўскага магістрата з'явіўся наступны запіс. Домовлялася сторона поводовая, абы пан Лавник Семен Иосифович реляцию выдал, который сознал, ишь ходил с предания Урадового до церкви братская, и там надгробок в тые слова «Пан Иван Анисимович представился року 1623 месяца декабря 5 дня, писанный видел». То бок у гэтым выпадку мы бачым, што успрымаўся запіс на помніку у пэўным сэнсе як запіс метрычнага кшталту, як запіс у метрычнай кнізе. Пасля яшчэ будзе даклад шаноўнага Вадзіма Валерійовича Врублеўскага пра спецыфіку складання метрычных кніг. Але вось у гэты час яшчэ у пачатку 17 стагоддзя не было практыкі вядзення метрычных кніг, таму такія запісы былі неабходныя. Больш за тое, надпісы на надмагіллі маглі выкарыстоўвацца ў якасці такога запіса своеасаблівага упамянніку на памяць па душы. На жаль, не захавалася ніводнай метрычнай кнігі памерлых праваслаўнай альбо уніяцкай царквы 16-17 стагоддзяў. На верагодні яны ў той час яшчэ і не вяліся, каб можна было атрымаць рэпрэзентатыўную выбарку аб месцы пахаванняў нябожчыкаў. Аднак можна не сумнявацца, што храмы ўсіх хрысціянскіх канфесій у гэты час уяўлялі сабой могілкі. Наведвальнікі цэркваў літаральна стаялі на надмагіллях. Вось, напрыклад, як выглядаюць запісы ў метрычнай кнізе аб памерлых кальвінскага збора ў мястэчку Капыль Навагрудскага павета 1667-68 гадоў. Давейкава, гэта прозвішча, под кафедрой, дачушка пана Аленскага, под трэцяй ад пачатку лаўкай, года 1667-4 снежня. У яе галава была дзіўная, такая вялікая, як буйное вядро. Года 1668 года, 7 студзеня, под першай жаночай лаўкай, каля самай сцяны ляжыць дачушка яго міласці пана Яна Дамаслаўскага. То бок такія апісанні, напэўна, можна перанесці і на храмы іншых хрысціянскіх канфесій. Ну а цяпер я трошкі хацеў правесці невялічкі экскурс па тых надмагіллях, якія былі мной выяўленыя ў літаратуры і ў рэальнасці. Вось пойдзем ад простага да складанага і пасля ў выніку падвядзём пэўныя высновы. Ну вось, напрыклад, самае ранняе з захаваных, дакладней з тых, аб якім мы маем нейкія ўяўленні, надмагілля выглядае такім чынам. Гэта надмагілле замкавай царквы ў Лагойску, малюнак 1871 года, магчыма, ён не цалкам адпавядае рэальнасці. Вось гэтае надмагілле не захавалася. Мы бачым, што вось явна там, дзе слова «приставіся», бачыце, «приставша» пішуць. Гэта надмагілле Астафія Васильевича Тышкевіча. Маецца яго апісанне, такая прамалёўка факсімільная ў кнізе 19 стагоддзя.
Самыя простыя надмагіллі выглядаюць прыблізна вось такім чынам. Гэта надмагіллі каля царквы ў вёсцы Упірэвічы Барысаўскага раёна. Як бачым, уверсе клейнавы знак, такі пасля ідзе проста імя Марія і год відавочнай смерці чалавека 1630 альбо ў выпадку з Ананіем 1615 гады. Ніякіх дадатковых звестак няма. Далей надмагілле каля вёскі Моталь Іванаўскага раёну. Уверсе выява крыжа, пасля проста бачым року і дата 1647 год. Хутчэй за ўсё надмагільныя, паколькі побач могілкі. Каля царквы ў Петрыкаве вось сучасны стан надмагілля. З такога, як гавораць спецыялісты, матэрыялу як пірафіліт, хутчэй за ўсё. Дарэчы, вельмі часта сустракаецца па поўдні Беларусі такі матэрыял. Таксама бачым фрагмент надпісу року 1000, хутчэй за ўсё 700, селе жыт Васілій Закаморны. Вось той камень каля вёскі з адпаведнай назвай камень Кобрынскага раёна, дзе мы ўжо бачым, хто пахаваны канкрэтна, раб Божий Васілій Нечіпаровіч, і бачым год 1637 год. Наконт гэтага каменю існавала пэўная легенда. Калі даручылі піянерам у савецкія часы апісваць, шукаць розныя месцы пахавання і помнікі, яны падумалі, што тут чамусьці ляжыць ахвяра вайны 1812 года. І пасля гэтая зацемка з газеты краязнаўчай пайшла так некрытычна вандраваць па розных навуковых працах, што вось тут адно з самых ранніх пахаванняў герояў вайны 12 года. І прычым нават чамусьці прыводзіўся прыклад палкоўніка Нечіпарэнка. Хаця ў нас тут добра чытаецца, што тут у нас пахаваны Васіль Нечіпаровіч, хутчэй за ўсё нейкі мясцовы шляхціч. Вось так у нас выглядае надмагілле з царквы манастыра Святой Тройцы ў Вільні, сучасны стан. Тут пахаваны два чалавекі адразу. Уласна Афанасій Фёдорович Брага, бурмістр віленскі, які памёр у 1576 годзе. Маецца яго ўзрост, колькі ён пражыў. Тут таксама пахаваны і сын яго Антоній. То бок ставілі гэтае надмагілле ўжо, напэўна, пасля смерці сына бурмістравага. Вось яшчэ адзін цікавы помнік на Палессі, на могілках вёскі Галубіца, якая адносіцца да прыходу царквы ў вёсцы Снядзін. Даволі вядомая царква, даволі старажытная. Вось тут мы бачым якраз такі надпіс, напэўна, такога памянніковага кшталту. Ёсць дата, пазначана «Памяні Господі» Андрэя Каліны ад Івана Радуты камень. «Памяні Господі» гэта традыцыйны такі вось зварот, выраз, які выкарыстоўваўся ў памянніках. Магчыма, якраз такі гэты вось Іван Радута ставіў гэты камень якасці помніка, можа быць, па сваім загінулым сваяку. Прычым, што такі перыяд, 95-й год, як мы памятаем, неспакойны перыяд, паўстання адбывалася пад кіраўніцтвам Налівайкі, у тым ліку на поўдні Вялікага княства Літоўскага. Ну, вось могілкі, як я ўжо гаварыў, каля вёскі Малькавіч Ганцавіцкага раёна, якія сябе уяўляюць сабой каля сотні, напэўна, камянёў, амаль усе без подпісаў, і вось два з іх маюць канкрэтныя надпісы. Зноў жа клейнавы знак, лета Божага нараджэння 1585-га, Настасія імя. З правага боку скарот Ісус Христос, выява крыжа, року Божага народження, пасля ідзе вось лічба 1, это літарка А, і такая вялікая лакуна, вось мы тут бачым. І далей пазначана, што тут пахаваны Методій Камаровіч. Далей, вось такім чынам выглядала надмагілле з царквы святых Пятра Паўла у Мінску. Мы маем малюнак даваенны 28-го года і фота 48-го года. Прычым, як бачым, яно ўжо было пашкоджанае яшчэ і ў даваенны час. Відаць, таксама было яно зроблена з гэтага пірафіліту чырвонага. На жаль, на фотаздымку гэта кепска відаць, там чорна-белы здымак. Ну і відаць, зноў жа, колькі гадоў чалавеку, які памёр тут, хто гэта. Гэта ў нас Марія Івановна, явна дзявочае прозвішча Яроцковна была, Мікалаева Геленачевічевая. Позначена уже конфессийная принадлежность, мещанка Менская, послушенство всходнего, веры православной и греческой в духу тщерь.
бо гэта было важна. Ну і што яна пахавана на гэтым месцы і ў якім узросце. Такое надмагілле, бадай, адно з самых цікавых, аднак захавалася ў нас толькі яно ў выглядзе апісання зместу. Гэта надмагілле з царквы Вознесенскага манастыра, так званай Белай царквы ў Мінску. Як бачым, тут вершаваная эпітафія, на жаль, вельмі кепска перададзеная, прачытаная, але некаторыя сюжэты тут можна таксама ўбачыць. Па-першае, што тут пахаваная жонка вядомага чалавека, менскага бурмістра. Па-другое, тут ёсць вось такі літаратурны пасаж «Днесь мне, утро тобе». Гэта цытата, парафраз з Бібліі, папулярнага выразу «Одie mihi kras tibi, сёння мне, завтра табе». І зноў жа, пасля верш працягваўся, мы там бачым узгадку пра зэгар, мне годзіны выбіў, і далей пасля ўжо пайшла некая незразумелая надпісы незразумелыя. Аднак зноў жа мы бачым, што ў даце толькі ёсць адна лічба, адзіначка, што азначае 1000, і нават гэтая лакуна яна зноў жа ўвяла ўзман даследчыкаў першых гэтага надмагілля, якія палічылі, што гэта помнік уласна быў створаны ў 1000 годзе, то бок у часы хрышчэння ўсходнеславянскіх земляў. Падобнае вершаванае надмагілле захавалася у брацкай царкве магілёўскай. Гэта надмагілле па манаху Багаяўленскага манастыра Арсеній Азаровічы. Тут можна пачытаць даволі цікавы верш, які славіць гэтага чалавека, які шмат ахвяраваў на храм. І зноў жа там гаворыцца ў канцы, што і нагробок вдзячнасць яму выставляюць. То бок сам манастыр, гэтыя будынкі, муры, якія яго праслаўляюць у якасці такой падзякі, выставляюць яму гэтай надмагілля. Самае, бадай, пафаснае, самае падрабязнае разгорнутае надмагілле, якое удалося выявіць, гэта надмагілле з царквы ў вёсцы Дикушкі Лідскага раёну, якое было пастаўлена ў канцы 16 стагоддзя, у 1598 годзе па Марыне Тышкевіч. Яно захавалася да нашага часу. Вось калі мы паглядзім, гэта прамалёўка такая чорная з выдання 1871 года. Прычым таксама не вельмі добрай якасці гэтая расчытка адбылася. І вось гэты кавалак надмагілля, ён зараз захоўваецца ў музеі старажытна-беларускай культуры. Вось толькі ніжняя частачка такая ягоная, як пазл, сюды кладзецца. І зноў жа мы бачым колер матэрыялу гэтага надмагілля. Гэта такі вось ружовы, чырванаваты камень. Можа быць, зноў жа той же самы пірафіліт. На жаль, у гэтым я не так добра разбіраюся. Прычым таксама легенда была дзякуючы гэтаму надмагіллю, калі аўтар кнігі 19 стагоддзя не зусім дакладна расчытаў і стварыў такі вобраз той жанчыны. Тут, дарэчы, прыводзіцца колькасць дзяцей. Там было пазначана, што, калі не памыляюся, больш 8 дзеці. То ён прачытаў як больш 80, і атрымалася, там зашкальвала колькасць праўнукаў гэтай жанчыны. І лічбы 20, дакладней слова «в» лет Великого княжества Літоўскага ён прачытаў як «в 20 лет», і атрымалася, што яна была вядомая ў 20 гадоў у сваёй краіне. Вот такая была слаўная жанчына. На жаль, гэта зноў жа міфатворчасць, тут пра гэта ніякай гаворкі няма. Пры правільным прачытанні ўсё становіцца відавочным. Але тым не менш падрабязна распісаная жыццёвы шлях гэтай вядомай жанчыны. Таксама такі цікавы помнік ёсць, ён не зусім характэрны. Гэта помнік каля вёскі, крыж такі з надпісамі каля вёскі Сокарава, сённяшняга Бешанковіцкага раёну, былога Лепельскага павету. Яго яшчэ ў свой час і Сапуноў апісваў, і некаторыя іншыя даследчыкі, краязнаўцы. Прычым тут ёсць дзве прамалёўкі, якія трошкі адна адной не адпавядаюць. Як бачым, тут напісана 1569, ту пало у полі 200 жавнер во Христу поставил по битве, і, пэўна, далі по забіццю было штосьці такое.
Прычым, як мне падаецца, зноў жа тут магло мець месца неправільнае прачытанне, ведаючы вопыт нашых палеографаў таго часу. І, магчыма, лічбы ў версе вось гэтыя чытаюцца не як 1569, як 1564. А між тым, вот дзесьці ў некалькіх кіламетрах у гэты час, у 64 годзе, там жа была знакамітая бітва пад Улай. Магчыма, гэта якраз такі помнік вось тым векапомным падзеям, мне такая ёсць гіпотэза. Но гэта не факт, што вось апошняя літарка чытаецца не як фіта, так, а як літарка Д, як 4. Такая моя гіпотэза. І адно з апошніх надмагілляў, якое мяне апошнім часам уразіла, гэта такое надмагілле палімсест з царквы Святога Мікалая ў Пінску. Я недавно выяснил, что есть еще один кавалочек этого надмагілля, я его внизе привожу. Доўгі час я толькі верхні кавалак даследаваў. Прычым правильно позначено, что тут пахаваны, вось написано «Ту лежы Ждан злотар пінскі», і таким чынам, в прынцыпе, атрыбуцыя заканчивалася, але мы бачым, вось тут добра відаць пад гэтым крыжам, пад выявай такого грэцкага крыжу, мы бачым ранейшы надпіс. Ён вельмі кепска чытэльны, але тым не менш большую частку мне прачытаць удалося. Можна вось убачыць, што ранейшы надпіс быў такі: «Наражение Сына Божьего 1599 месяца мая 16 дня, ложен, видать, положен, раб Божий Афанасий Андреевич Скоротко, Инна Осивия, а жена его Феодора Прок, магчыма Проклова ці Прокопова, Ави, ну, приставі, видать, року 1600, зноў жа прабел, здзе при храме святого отца Николая, по всей вероятности, гробе побожны іх телеса. І ніжэйшы запіс зноў жа пра жонку вось таго ўжо пінскага злотара Ждана. То бок нейкім чынам узнікла патрэба другі раз запісаць туды, так, унесці паверх нейкі пэўны надпіс. Прычым часу прайшло, як мы бачым, не так ужо і шмат, з 1599 по 1615 год, то бок, ну, 16 гадоў. У меня была такая гіпотэза, што гэта, магчыма, чалавек, які прыйшоў зноў жа з загонамі Налівайкі ў 1595 годзе, таму што з такім прозвішчам, з прозвішчам Скаротка у Пінску не фіксуюцца мяшчанне па даступных крыніцах канца 16 стагоддзя, а з прозвішчам Скаротка фіксуюцца мяшчанне на Валыні ў тыя часы. Зараз не прыгадаю канкрэтна якое мястэчка, але ёсць запіс, дзе ёсць канкрэтна Афанасій Скаротка у 1595 годзе, калі не памыляюся. То бок цалкам можа быць, што гэты чалавек якраз такі прыбыў у Пінск, а пасля ўжо, калі паўстанне было задушана, то узнікла неабходнасць, можа быць, такім чынам зацерці памяць аб гэтым чалавеку. Ну і падсумоўваючы усе маючыеся надмагіллі, можна вылучыць элементы, якія на іх прысутнічаюць. Ну, вось так пойдзем па ўзрастанні, па ўскладненні. Першае, самае, напэўна, істотнае для тых, хто ставіў, гэта дата альбо год пахавання, ну, ці нейкай пэўнай падзеі. Другое, гэта імя чалавека. Магло быць як проста імя, як вось мы бачылі з Настасіяй ці з Марыяй, так і імя з прозвішчам. Магчыма, не пісалі імя ў выпадку, калі гаворка ішла пра прадстаўнікоў духоўнага саслоўя. Я з такім часам сутыкаўся, што толькі ў сярэдзіне 17 стагоддзя пачалі дакладна і абавязкова фіксаваць прозвішчы духавенства у пісьмовых крыніцах. А чацвёртае, гэта пасада альбо стан, можа быць, чалавека, хто гэта пан, напрыклад, так, ці отец. Пятае, гэта выява крыжа. Шостае, выява родавага герба, калі маем справу з шляхецкім пахаваннем. Ну і астатнія рэчы, гэта ўжо залежалі ад заможнасці. Это было мастацкае аздабленне. На многіх надмагіллях яно прысутнічае. Шырокія біяграфічныя звесткі, калі явна заказчык хацеў свайго продка ці свайго некага сваяка праславіць, каб усе маглі пачытаць у царкве, які ён быў значны чалавек. Ну і самае такое цікавае і самае складанае, гэта літаратурныя прыёмы складання тэкста. Таксама у ходзе каталагізацыі
я вось заўважыў такую цікавую акалічнасць, што часта сустракаюцца лакуны ў датах на надмагільных плітах. Это не некі адзінкавы выпадак, а такіх вось як мінімум 4 было вынайдзена, і прычым мы бачым, што гэта не тое, што яны зацёртыя, а канкрэтна бачым вось такія прабелы. Вось тут ідзе 1700, так, лакуна, тут 1000 ідзе, таму што явна ставіўся на мяжы 16-17 стагоддзя, нават сотню яны не выбілі. Тут зноў жа вось мы бачым 1600, зноў жа месца явна пакінутае было пад пазнейшую лічбу. Ну і зноў жа вось тая цытата з Менскага надмагілля. Гэта ўсё гаворыць пра тое, што па ўсёй верагоднасці людзі самі думалі аб сваіх помніках, аб той памятцы, якая павінна быць. І многія з іх явна пры жыцці гэтыя помнікі заказвалі, паколькі не заўсёды была магчымасць замовіць, напэўна, калі была фінансавая магчымасць, калі была нагода выбрацца, магчыма, у буйны горад, дзе была адпаведная майстэрня, ну, альбо трапляўся паблізу нейкі майстар. У мяне ўсё. Дзякуй за ўвагу. Прашу коллегу Сергея Грунтова Да, питання такое немає. питання. Є один коментар, який хіба до теми ускосно дотичиться. Нагадують, що у Сьомкові вельми ярке поховання заховалося Яна Хмари, поетичне на латинській мові. Гэта вельмі цікава. Ну, а за які перыяд не гаворыць, так? Ну, гэта, калі я памятаю, прыкладна каля 1790 года раз, і гэта не пахаванне, а пліта там знойдзеная, верагодна, ну, карацей, верагодна, і рабілі для касцёла, але не паспелі пасля ўставіць. Але гэта 18 стагоддзе і хіба не кірылічнае. Так, трошкі не той перыяд, так, і трошкі не мой прадмет даследавання. Але дзякую. Вось гавораць, што спадар Алесь Лутка друкаваў тэкст гэтай пліты, так што думаю, што можна будзе пазнаёміцца у выданнях. Ці ёсць пытанні ў шаноўнай публікі, якая тут прысутнічае? Ну, вось пытанняў няма, таму што слайды былі такія больш прадметныя, як бы там няма такога асабліва, што і абмяркоўваць. Дзякуй вялікі, Сергей. Я, калегі, тады з вашага дазволу прыступлю да прадстаўлення нашага наступнага дакладчыка, які якраз такі распавядзе вось пра той від дакументацыі, пра які я ўжо трошкі пачаў гаварыць, пра тое, што ў 16-17 стагоддзях практычна не фіксаваліся смерці ў метрычных кнігах. Вось, і наш наступны дакладчык Урублеўскі Вадзім Валер'евіч, які нам кандыдат гістарычных навук, загадчык сектара выставачнай дзейнасці, тэматычных і генеалагічных даследаванняў, аддзела выкарыстання дакументаў інфармацыі Нацыянальнага гістарычнага архіва Беларусі, які распавядзе нам і прачытае даклад пра метрычныя кнігі аб памерлых праваслаўнай канфесіі ў Беларусі другой паловы 18-го, першай паловы 20-го стагоддзя, генезіс і развіццё фармуляра. Я зараз пераключу на прэзентацыю і прадастаўлю слова нашаму шаноўнаму дакладчыку. Так, калі ласка. Дякую. Добрый день, паважаныя сябры. Мы зараз пераходзім у іншы перыяд. У перыяд Расійскай імперыі, скажем так, але, канешне, уводзіны будуць тычыцца і тых эпох, якія ўжо папярэднія дакладчыкі ахапілі у сваіх паведамленнях. Гэта той перыяд, які з'яўляецца перыядам пісьмовай культуры. Пісьмовай культуры ўжо не ў сэнсе эпіграфіі на сцяне культавай пабудовы. Гэта ўжо перыяд, калі занатоўвалі запіс аб смерці ў канкрэтную кнігу, папяровы носьбіт. Канешне, тэматыка гэта даволі шырокая, тэматыка метрычных кніг аб памерлых, таму я вырашыў узяць невялікі сегмент для сённяшняга выступа. Гэтым сегментам з'яўляецца
метрычныя кнігі аб памерлых па праваслаўнай канфесіі другой паловы 18 стагоддзя, першай паловы 20 стагоддзя. Чаму такі храналагічны ахоп? Все вельмі проста тлумачыцца. Гэта тлумачыцца тым, што метрычныя кнігі аб памерлых вядомыя нам якраз за гэты прамежак часу. Што хацелася б сказаць перш за ўсё? Перш за ўсё хацелася б сказаць, што праваслаўныя метрычныя кнігі аб памерлых гэта тое, што прыходзіла на тэрыторыю Беларусі ў некалькі этапаў. І гэтыя этапы абумоўлены дзейнасцю праваслаўнага духавенства, уласна некалькіх царкоўных юрысдыкцый Кіеўскай мітраполіі Канстантинопольскага патрыархату і затым ужо непасрэдна Маскоўскага патрыархату. Увядзенне метрычных кніг на тэрыторыі Беларусі даволі шырокае пытанне. Я не буду дакладна адносна кожнай канфесіі надаваць многа увагі. Гэта таго не варта, і, безумоўна, па каталіцкай, па уніяцкай канфесіях можна асобныя даклады рабіць. Але я падкрэслю, што для рымска-каталіцкай царквы было ў гэтым сэнсе важным пастанаўленне 1602 года. Гэта пастанаўленне Віленскага сінода, які выконваў рашэнне Трыдэнскага сабору 1563 года. Але выконваць ён выконваў толькі тыя рашэнні, якія былі прынятыя на Трыдэнскім саборы. Што датычыць метрык аб пахаванні, аб смерці, то яны яшчэ уведзеныя ва ўжытак не былі. І толькі ў 1614 годзе паводле так званага рымскага рытуала папы Паўла V метрычныя кнігі аб памерлых таксама ўжо належала весці пры касцёлах. Грэка-каталіцкая царква, дата 1667 год, гэта 17-я кангрэгацыя Мадзелянскага ордэна ў Вільні. Да гэтай даты таксама вяліся метрычныя кнігі аб памерлых па уніятах, але гэта даволі рэдкія эпізадычныя моманты, і тычылася гэта дзейнасці лічаных канфесій. Тут галоўным чынам, конечно, не памерлых, а аб хросце і аб вянчанні гаворка ідзе перадусім. А вось ужо ў пазнейшы час кнігі аб памерлых яны уводзяцца у першай палове 18 стагоддзя на змену сінодзікам, пахавальным кніжкам, куды ўпісвалі канкрэтныя імёны людзей, за которых трэба было маліцца. То бок тут мы бачым змену якраз у першай палове 18 стагоддзя, а не ў першай палове 17 стагоддзя, як для каталікоў. І праваслаўная царква, Кіеўская мітраполія, 1646 год, гэта мітрапалітанскі сабор у Кіеве з удзелам знакамітага мітрапаліта Петра Магілы, з яго старшынствам, калі таксама метрычныя кнігі мусілі быць уведзены ва ўжытак у праваслаўных прыходах. Аднак гэта традыцыя згасла ўжо пасля смерці мітрапаліта пры яго наступніках. Далей гэтая традыцыя зноў вярнулася на Беларусь, дзякуючы таму, што ў 1688 годзе Кіеўская мітраполія была далучана да Маскоўскага патрыархату. Адпаведна, там ужо паводле Ніканаўскай царкоўнай рэформы 1654 года метрычныя кнігі аб хрышчаных, аб венчаных і нават аб памерлых мусіць ужо весці мусілі. І па гэтай прычыне, адпаведна, на Беларусь прыйшла другая хваля метрыкацыі, але зноў-такі часта ўсё упіралася у нейкую часовасць, калі, скажам, не было нагляду пільнага за гэтай з'явай, калі папросту не хапала пісьменнасці духавенства, адпаведна,
зноў-такі ўсё гэта было толькі на паперы загаду, а ніяк не на паперы метрычных кніг. Далей тут трэба адзначыць царкоўную рэформу ўжо часоў Пятра I 1718-1722 гады, якая увяла метрыкацыю зноў. Пачаткі масавага вядзення першай метрыкі аб смерці ў Беларусі. Рымска-каталіцкая царква пачатак 18 стагоддзя, 1712 год, то бок атрымліваецца праз 98 гадоў пасля рымскага рытуала, які метрычныя кнігі аб памерлых увёў у справаводства. Грэка-каталіцкая царква, то бок уніяцкая царква, першая палова 18 стагоддзя, 1735 год, і то бок таксама прайшоў даволі значны прамежак часу, так больш за 70 гадоў з моманту іх афіцыйнага юрыдычнага ўвядзення. Праваслаўная царква, другая палова 18 стагоддзя, 1765 год. Гэта той год, якім датуецца першая вядомая на сённяшні момант метрычная кніга аб памерлых па веруючых праваслаўнай канфесіі. Вось она, гэта аркушык з гэтай кнігі. Дубровінская Мікалаеўская царква, метрычная кніга аб авенчаных і памерлых за 1765-1774 гады. Яшчэ ёсць немало цікавых метрычных кніг за той жа перыяд. Канешне, часцей за ўсё яны прысвечаны не толькі метрыкам аб смерці, гэта яшчэ будуць і метрыкі аб хросце, якія у той жа кнізе, метрыкі аб шлюбе у той жа кнізе, но усе падшываліся, сшываліся разам на пэўным справаводчым этапе. Адпаведна, тут першае месца займае, безумоўна, Магілёўская губерня, ўжо часоў Расійскай імперыі, Магілёўская губерня, маю на ўвазе, па якой метрычныя кнігі у нас захоўваюцца за другую палову 18 стагоддзя у вялікай колькасці аб памерлых. І калі на першае месца мы па даце ранняй узгадкі запісу аб смерці ставім Дубровінскую Мікалаеўскую царкву, то на другое месца мы ставім Вохарскі Преображенскі манастыр Віцебскага воеводства. Вохар – гэта цяпер Чэркаўскі раён. Там метрычныя кнігі з 1766 года аб памерлых вядомыя. Ну, безумоўна, Магілёўская Мікалаеўская царква, Мсціслаўская Афанасьеўская царква. Па тых рэгіёнах, якія, у прынцыпе, у нашым гістарычным архіве вельмі добра прадстаўлены такімі старажытнымі метрыкамі. Па Мсціслаўскім раёне, па Магілёўскім раёне, калі агулам выходзіць з тэмы, вельмі добра захаваліся метрычныя кнігі. Канешне, збольшага другой паловы 19-го, пачатку 20-го стагоддзя, але вось бачыце, за ранні перыяд, за канец 18-го стагоддзя таксама маюцца. Ну і калі тычыцца Віцебскай губерні, то самая ранняя знойдзеная за 1795 год это Азярычынская Мікалаеўская царква, Себежскі павет, цяпер тэрыторыя ўжо Пскоўскай вобласці. Тут я не дэманструю метрычныя кнігі па тэрыторыі будучай Мінскай губерні. Яны вядомыя з 1786 года, і прытым яны вяліся з гэтага года па тэрыторыі Пінскага, Мазырскага, Слуцкага павету, па тых тэрыторыях, дзе дзейнічалі на той час праваслаўныя цэрквы. Пераходзім да цэнтральнай часткі нашай тэмы, этапы развіцця фармуляра. Па-першае, параўнаю проста два першых этапы. Я скажу пра этапы дадаткова напрыканцы, і не будзе магчымасці забыцца пра гэтыя два этапы. Але зараз мне прынцыпова важна правесці такую лінію падзелу. Фіксацыя падзей ад першай асобы папярэднічае таму этапу, які ішоў да 1770 года. Так, умоўна кажучы, мяжа 1770 год. Это той этап, калі фіксацыя падзей смерці, дакладней падзеі
не столькі смерці, колькі актаў сакраментальнага характару, яна ажыццяўлялася двумя першай асобы ад святара. Затым ужо пасля 1770-х, это так добра бачна па розных рэгіёнах, чамусьці святар ужо не пазначае сябе у якасці чалавека, які прычашчаў ці спавядаў будучага нябожчыка. І вось у гэтых метрычных выпісах, якія тут прадстаўлены, вось якраз такія уласна выпадкі занатаваныя, то бок у першым выпадку святар сябе пазначае, мне, протоіерею Васілію Груневічу, у другім выпадку сябе ён не пазначае, то бок некая трэцяя асоба зрабіла гэты запіс. Другая асаблівасць, якая тычыцца вось гэтага памежнага стану, памежнага перыяду, вельмі умоўнага ў сваёй храналогіі, гэта фіксацыя ўзросту памерлага. Вось як мы бачым, запіс прадстаўлены злева 28 июня города Могилева церкви Святителя Христова Николая священный иерей Михаил Пансевич представился. То бок мы тут не бачым ні ўзросту, ні таго, чаго б мы хацелі бачыць у сэнсе пахавання, дзе ж яго пахавалі, так? Але мы тут бачым канкрэтна, што ён памёр. Канкрэтны вынік яго жыцця. Знешняя, так бы мовіць, абалонка. І фіксацыя ўзросту. 12 января 1786 года датуецца гэты запіс. Стаховского жителя Стаховской Покровской церкви прихожанин Леонтий Иванович Веренич по удостоении исповеди тайн божественных представися, кой по обряду христианскому приходским той церкви священником Стефаном Артемоновичем. Лет ему от роду 52. То бок тут мы бачым, што фармуляр ужо змяняецца на карысць пазнакі канкрэтнага ўзросту чалавека, ну і таксама адзначаны той святар, які яго правёў праз споведь, прычасціў святых хрыстовых таямніц. Удосканаленая структура фармуляра, то бок з пазнакай не толькі таго, хто памёр, не толькі таго, калі памёр, не толькі пазнака адносна споведзі і прычасця, што было цэнтрам запісу аб смерці. Па сутнасці, дзеля гэтага ён і складаўся, каб было бачна, што чалавек прычасціўся і спавядаўся перад сваёй смерцю. Тут таксама з'яўляецца і інфармацыя аб пахаванні і інфармацыя аб прычынах смерці. Менавіта з гэтага перыяду, з 1820-х, 23 год, так відавочна бачна па метрычных кнігах, якраз вось гэта ідзе. Магчыма, быў нейкі канкрэтны загад сінода па кансісторыях губерняў аб увядзенні вось такога больш структурызаванага фармуляра. Гэты фармуляр ён да рэвалюцыі дзейнічаў, і далей, калі мы ўжо тычымся тэрыторыі заходняй Беларусі, змены былі невялікія, збольшага тычыліся яны моўных парадкаў. І вось гэта рознамоўнасць, яна даволі прысутная. 24 гады, калі прайшло паміж рэвалюцыяй 17-го года і пачаткам, так бы мовіць, вялікай айчыннай вайны, так, 24 гады, вось за гэтыя 24 гады крыху мянялася мова запаўнення. Руская мова до 21 года дамінавала, ну, прынамсі 99% метрык складзены былі на рускай мове. Гэта перыяд, калі яшчэ не устаткавалася палітычная мяжа паміж Польшай і БССР. Затым з 22 по 29 год руская і польская мова адначасова занатоўваліся ў метрыках. Спачатку запіс рабіўся на адной, пасля дубляваўся на другой. Гэта, канешне, уносіла складанасць у справаводства, бо шмат часу трэба было траціць на адзін запіс адной смерці, ці пахавання, ці, прабачце, вянчання, ці нараджэння. Тут без розніцы распаўсюджвалася на ўсе тры часткі метрычнай кнігі. З 29 по 39 год это ўжо быў перыяд, калі дамінавала ў асноўным польская мова. Я знаходзіў метрычныя кнігі, калі нават у гэты перыяд яшчэ рознамове прысутнічала, але былі прыходы цалкам пераведзеныя на польскую мову.
39-41 год это зноў-такі вяртанне да рускай мовы запаўнення, а вось далей ідзе ўжо вельмі цікавы перыяд акупацыі Беларусі, калі на беларускай мове ў межах беларуска-нямецкага друкаванага фармуляра запаўняліся метрыкі, на рускай мове ў межах беларуска-нямецкага друкаванага фармуляра, ну і па-руску у рамках самастойна створанага рускамоўнага фармуляра. Нават такія былі экземпляры. Ну і што важна падкрэсліць у дачыненні да праваслаўнай канфесіі, для якой у прынцыпе не характэрна, каб у запісе аб смерці чалавека што-небудзь пра яго сям'ю пазначалася. Так вось, з 29-го года вось у гэтых польскамоўных варыянтах метрык сталі пазначаць бацькоў памерлага. Калі да рэвалюцыі у рускамоўных запісах такое маглі зрабіць толькі калі памерла дзіцё. І тут толькі бацьку пазначыць, калі бацька быў на той момант жывы. Калі бацькі не было, то адпаведна маці. Але каго-небудзь з дарослых толькі таму пазначалі, што дзіцёнак памёр. Што тычыць вось гэтага перыяду, то якраз такі было ўсё не так. Чалавек мог пражыць 80 гадоў, і у яго запісу аб смерці маглі фігураваць яго бацька, яго імя, яго маці, яе імя і, што вельмі цікава, дзявочае прозвішча маці, што для генеалогіі мае вельмі важнае значэнне. Этапы фарміравання фармуляра такім чынам наступныя. Перш вольная падача тэксту ад імя святой ракі здзейсняў свяшчэннадзейства адпявання, а перад ім таямніцы споведзі і прычасця. Затым падача тэксту ад трэцяй асобы з больш удасканаленым фармулярам адносна пазначэння ўзросту і падача тэксту строга акрэсленым таблічнай формай фармуляры ад пачатку 1820-х гадоў да сярэдзіны 20-го стагоддзя. Іншыя асаблівасці складання, безумоўна, пры вывучэнні метрычных кніг можна пабачыць вельмі шмат цікавых з'яў, якія месцамі аддаляліся ад рэгламенту. Звязана гэта было з тым, што з'ява магла быць нетыповай. Якая з'ява магла лічыцца нетыповай? Нетыповай магла лічыцца з'ява, якая патрабавала нейкага абгрунтавання. Чаму канкрэтнага чалавека святар не змог перад смерцю спавядаць і прычасціць святых хрыстовых таямніц? Як мы ўжо разабраліся, гэта была асноўная ідэя, сакрамент. Асноўная ідэя была якраз такі сакрамент. Не улік народанасельніцтва у мэтах падаткаў ці у мэтах прызыву на службу, у мэтах глыбокай дэмаграфіі. Не, канешне, перш за ўсё была таямніца. І вось чалавек памёр не сваёй смерцю ці нечакана, і адпаведна трэба было даць нейкае тлумачэнне. І вось такія выпадкі прыведзеныя на канкрэтным слайдзе. Посады Зарезкой города Дубровный обыватель Григория Радута неисповедан наглою смертью от пьянства, таковые зарыт в землю мирскими людьми без церковных молитв. Або города Дубровный обыватель Сильвестр Дайлит, приставися неисповедан, понеже убит на заезде в баталии в Згарде. Магчыма, гаворка вядзецца пра нейкую сутычку у рамках дзеяння барскай канфедэрацыі, якая ў тыя часы мела месца быць. Ну і далей таксама ёсць цікавыя запісы пра смерць тапельца, пра смерць дзяўчыны, якая была завалена зямлёй у хлебнай яме, і шмат такіх выпадкаў трапляюць у метрычныя кнігі. Тлумачэнне адносна смерці без споведзі і прычасця таксама часта характарызавала такую з'яву, як прычасце перад смерцю, але за той перыяд, які ўжо характарызаваўся мінулым годам. Это ўжо быў даўні перыяд, або мінулы год, або паўгады прайшло. Чаму так? Таму што традыцыя Расійскай імперыі, яна тычылася прычасця раз на год, споведзі раз на год. І таму, калі чалавек, скажам, памёр праз
паўгады пасля Вялікага посту, то адпаведна маглі пазначыць, што чалавек гэты прычашчаўся, сапраўды гэта было, мы яго прычашчалі, мы яго спавядалі, але гэта адбылося ў апошнюю чатырохдзесятніцу, то бок у апошні Вялікі пост. І вось такія запісы тут прадстаўлены, вось якраз аб такой выпадковай, смерці, якая адбылася без нечакана адбылася. Вось, напрыклад, 1789 года, июля 15 числа, раб Божий Семен Ступаков в деревне Веприно утонул на плотах, был у исповеди по святую Великую Четверидесятницу. Прыкладна такі ж запіс, але ўжо тычыўся гэты запіс смерці год назад у дачыненні да жонкі Касьмы Белкова Пелагіі з вёскі Вепрына. Гэта ўсё метрыкі Вохарскага Преабражэнскага манастыра. Там, бачыце, вельмі рупіліся на гэты конт. Вельмі цікавы неадназначны запіс быў змешчаны у метрычнай кнізе Дубровінскай Мікалаївскай царквы за 1773 год. Я яго ўсё ж такі зацытую, нягледзячы на тое, што ён вялікі, бо ён ўсё ж такі выдаецца з агульнага спісу запісаў аб смерці такім парадкам. Гэты запіс сведчыць аб міжканфесійным пераходзе. 4 ноября 1773 года в деревне Бахова обыватель Тарасий Трубила приставился неисповедан. По той причине, понеже он крещен в благочестии и к исповеди хаживал к нашей церкви. А назад тому 4-й год, как он, будучи у своих приятелей в местечке Бешенковичах, в то время как Юбилеуш отправлялся, на унию превращен. Теперь же при смерти весьма жалел того и хотел исповедаться благочестивому священнику. Но ради нынешних приказов к униятам не уездил в парохию. Казано его к церкви больного привесть. По нерадению же его домашних приставися неисповедан. А понеже делал благочестие и каялся уступства своего, потому в церкви обряда христианского погребения проведен. А тым домашним за нерадение воспоследует епитимия. Довольно глибоко, грунтовно подошел складальник этого запису до обґрунтования, чому ж не атрымалася споведать и причастить. Але, як мы бачым, атрымалася такая замалёўка штодзённага жыцця праваслаўнага чалавека, праваслаўнай грамады в уніяцка-каталіцкім асяродку перыяду ўжо пачатку пераходу земляў Рэчы Паспалітай у склад Расійскай імперыі. Дазволы о пахаваннях памерлых не сваёй смерцю таксама даволі важная частка. Гэта тычыцца збольшага 19 стагоддзя, калі царква у асобе святара запытвалася у свецкіх улад, у асобе ніжніх паліцэйскіх урадоўцаў, прыставаў, аб дазволі пахаваць чалавека, які памёр нечакана, не сваёй смерцю. Праводзілася следства, выязджаў прыстаў і рабіў заключэнне. Ён жа даваў дазвол на пахаванне. Чаму ён даваў дазвол? Па-першае, трэба было правесці спярша крымінальнае расследаванне, справу, высветліць, што не было тут нейкага здарэння, звязанага з забойствам, самагубствам. Калі гэта было, то гэта мусіла сведчыць аб неабходнасці заводзіць крымінальную справу. І вось у першай палове 19 стагоддзя данесенне прыстава дадавалася да метрычнай кнігі ў выглядзе асобнага дакумента. Просто падшывалася да метрычнай кнігі. У другой палове 19 стагоддзя ўжо такога не рабілі, просто абмяжоўваліся канкрэтным запісам у метрыцы аб смерці, аб тым, што канкрэтна чалавек, яго цела дазваляецца пахаваць на прыхадскіх могілках. Вось такія рэчы я хацеў перад вами сёння агучыць. Яшчэ раз падкрэслю, што пахаванне як такавое, яно не з'яўлялася мэтай стварэння метрычнага запісу аб смерці, як і фіксацыя смерці як такавой. Перш за ўсё фіксавалі факт
таго, што адбылося перад смерцю чалавека, непасрэдна далучэнне да святых хрыстовых таямніц, цела і крыві і споведь сваіх грахоў. Дзякуйся. Дякую, Вадим Валерьевич. У мяне ўзнікла па ходу вашага дакладу одно трошки такое удакладненне і одно пытанне. Вось вы цікавыя рэчы распавядалі пра мовы складання запісаў аб смерці. Я вось заўважаў, што цікавы ёсць такі момант, што чамусьці ў дзесенскім павеце, пачынаючы з 1933 сталі весціся некаторых церквах запісы на беларускай мове. Вось чым это было звязана, цікава, што чамусьці толькі на Дзесеншчыне. Таксама такі цікавы сюжэт, можна будзе яго пасля больш падрабязней прадаследаваць. І яшчэ, як я зразумеў з вашага дакладу, што зразумела, што аб самазабойцах мы не знаходзім запісаў, так, у метрычных кнігах аб смерці, таму што над імі як бы трэба не здзяйсняліся, так, іх нельга было хаваць на тэрыторыі вось прыцаркоўнай, так, вось ці нешта траплялася ў сувязі з самазабойцамі вось у вашых пошуках? Ну, да самазабойцаў духавенства магло залічыць у іх лік, у тым ліку людзей, якія памерлі ад п'янства. І вось такія запісы яны ёсць, сустракаў, ну і, конечно, не шмат, безумоўна, але такое было, і проста пазначана, што чалавек памёр ад п'янства і пазбаўлены царкоўнага пахавання. То бок яго пахавалі, вось як мы ўжо вышэй зрабілі такую цытату з метрычнага запісу, пахавалі самі прыхаджане царквы. Ну, безумоўна, без таямніц царкоўных. Проста закапалі ў зямлю. Дзякуй. Калегі, ці ёсць пытанні да дакладчыка? А вось гэта дакладна не акрэсліваецца, там жа метрычны запіс ён не вызначае межы могілак. Пытанне прагучала ад Людмілы Івановай, дзе хавалі на тэрыторыі могілак ці па-за могілкамі. Вось таксама мне, дарэчы, трапляліся такія моманты, калі пісалі, што самі крысціяне пагребаюць без учасці свяшчэнніка. Это было часта звязана з тым, што калі былі розныя пераходы в унію, не унію, калі де-факто былі праваслаўныя, напрыклад, не хацелі хадзіць у гэтую новую царкву, хадзілі ў старую там ці да нейкай капліцы, то вось такія, асабліва за 30-е гады, часта зацемкі трапляюцца, што самі крысціяне пагребаюць, там явна пры падтрымцы мясцовых землеўладальнікаў. Так, логіка зразумелая, але проста для вось канкрэтна гэтага перыяду характэрна тое, што ўвогуле не пазначалі месца пахавання, у прынцыпе не пазначалі. Ці можна бліжэй, Сергей, падысці да мікрафона? Таму што проста баюся неправільна перадаць пытанне ці ремарку. Яно кароткае, спадзяюсь, што тут будзе чуваць. Ну, пытанне такое, што ці правільна я разумею, што кананічнае царкоўнае і касцёльнае права ўсё 19 стагоддзе як бы было ў супярэчнасці з такім гражданскім правам, якое казала, што ўсё ж такі трэба хаваць на могілках, так, у адпаведнасць там з санітарнымі нормамі і так далей. А царкоўнае права казала, што нет, не на могілках, прынамсі не на асвечанай зямлі, і нармальна нават пра гэта можна было часам напісаць у метрыцы, што дзе-то там закапалі. Ну, як мы бачым, тут супярэчанне, безумоўна, было, але супярэчанне гэта не так часта адбівалася ў рознай суправаджальнай, царкоўнай і свецкай дакументацыі. Тут гэты феномен складана даследаваць з-за невялікай колькасці адпаведна матэрыялу. Таму, можа быць, ёсць перспектыва, калі, скажам, матэрыял удасца назбіраць. Ну, я пакуль яе не бачу. Ну, якраз проста ёсць умоўна этналагічная перспектыва, так, будучы этнолагам кажу, што якраз такі у этналагічных апісаннях это базавая рэч, што няма ў метрыках, гарантавана фактычна кожны неправільны небожчык будзе ляжаць на неасвечанай зямлі, там за агароджай ці яшчэ дзесьці. Мы проста ведаем, што гэта
было агульным месцам. Так. Дзякуй за цікавае выкладненне. Ну, калегі, калі няма больш пытанняў, калі ласка, Юрий Миколаевич, ці можна вас бліжэй папрасіць сюды? Зараз некалькі секунд і калі ласка. У меня не столько питаний, может, колькі таких удокладненняў, одно якраз в сувязі з Сергеем Грунтовым зараз што сказаў. Справа тым, што Расійскай імперыі заўсёды рабіліся выключэнні, асабліва калі гэта тычылася сановных нейкіх асоб ці высокародных. Напрыклад, генерал-губернатор віленскі князь Долгарукаў, калі его перавялі на Украіну, он за фінансавых розных там пытанняў скончыў жыцця самагубствам. Але гэта не перашкодзіла пахаваць яго на могілках саборных могілках, в прынцыпе. Ну, не маглі яго увогуле пахаваць як сабаку. То есть таму фактычна рабіліся выключэнні, хаця они, конечно, не рэгламентаваліся ніяк. А другое, яшчэ мне падаецца, што запісы памерлых, калі гаворка ідзе пра няшчасныя здарэнні, ну, понятно, что повинен был официальный документ прийти там от полицейского чина некага на імя святара, что дозвол есть на пахаванне, але вот, ну, просто, наколькі я узгадываю, часам святар, напэўна, мог мець нейкую такую вось, ну, вольную формулёўку, калі формуляваў прычыну смерти. Напрыклад, я просто узгадываю такі выпадак, калісьці там з ворадаводамі трапіўся запіс, але там па іншаму чалавеку, зямляк там продкаў, ён упаў з дрэва і, ну, насмерць разбіўся, і святар фактычна, ну, зрабіў такі запіс, ну, на мой погляд, ён нават мае нейкія такія элементы паэтычнага твора. То есть літаральна, я просто запомніў з першы разу нават, то есть літаральна запіс гучаў так: значит, селянин по прозвищу Заяц упал с древа, записали его причину смерти. По собственному расположению, ища на древе молодых птиц, упал и в смерть убился. Больше Заяц упал с древа. То есть, что, ну, иногда просто не такая, как бы, ну, асалода, есть пэўнае прачытанне формулёвак таких цікавых, творчы падыход менавіта святароў, ці хто там фіксаваў гэта. Дзякуй за цікавы прыклад. Дзякуй, Вадим Валерьевич, за цікавы даклад. Будзем паціху пераходзіць да наступнага дакладчыка. Зараз я з'явлюся ў кадры, а то як голас збоку. Зараз мы перайдзем да такой трошкі такога візуальнага, больш цікавага в гэтым плане дакладу, не зусім звычайнага, не з дакументамі, ў першую чаргу, звязанага. Я запрашаю Грунтова Сергея Владимировича, кандыдата гістарычных навук, старшага навуковага супрацоўніка аддзела народазнаўства Цэнтра даследаванняў беларускай культуры, мовы і літаратуры Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі. Тэма дакладу «Егіпецкі стыль у мемарыяльнай архітэктуры і дэкоры надмагілляў канца 18-га, пачатку 20-х стагоддзяў». Калі ласка, Сергей Владимирович, зараз только я вам настрою презентацию и предоставлю вам слово. Калі ласка. Так, я у кадра, мяне чуваць, спадзяюсь. Так. Ну, мы ўсе добра ведаем, тых, хто цікавіцца спадчынай Беларусі, што ў нас ёсць піраміды. Некалькі штук. Самая вядомая знаходзіцца ва ўздзе. Вось пахавальныя піраміды. Імі любяць так бы нават і прывабіць турыстаў і пахваліцца. І вось гэты даклад — гэта спроба сабраць і у нейкай ступені патлумачыць тое, што нам вядома пра панаванне гэтага егіпецкага стылю. Лепшай назвы для гэтага няма. Напрыклад, для захаплення кітайскай культурай у 18 стагоддзі ёсць шинуазрі, а вось для егіпецкага стыля такой назвы няма. І нават па-ангельску это толькі як Egypt Revival і ўсё.
Але стыль ёсць і можна яго разгледзець. Вельмі коротка пачну з такого гістарычнага экскурсу. Егіптам цікавіліся ў Еўропе здаўна, можа быць, ад вельмі ранніх кантактаў, вось так відавочна у Рымскай імперыі, асабліва пасля 48 года да нашай эры, пасля паступовага заваявання Рымам Егіпту і уключэння Егіпта як часткі рымскай правінцыі, яны сталі цікавіцца іх культурай і з'явіліся запазычанні на самых розных узроўнях. На такім духоўна-інтэлектуальным гэта розныя культы ісіды, напрыклад, так, і самых розных егіпецкіх бостваў. Ім вельмі спадабаліся рымлянам абеліскі, яны сталі завозіць абеліскі проста з Егіпта да сябе і ў Рым, і пазней у Канстанцінопаль. Сталі будаваць піраміды, так што тут лёгка патрапіць у нейкую блытаніну. Напрыклад, калі мы сёння глядзім на абеліск, мы можам прачытаць гэта як частку антычнай спадчыны, хаця відавочна людзі ў Рымскай імперыі бачылі, разумелі гэта як частку, у першую чаргу, спадчыны егіпецкай, як нешта запазычанае з гэтай правінцыі Рымскай імперыі. Потым быў рэнесанс, гэта больш такія не архітэктанічныя рэалізацыі, але інтэлектуальныя, рознага кшталту трактаты, і ў першую чаргу у коле інтэлектуалаў, якія цікавіліся неаплатанізмам, цікавасць да твораў так званага Гермеса Трисмегіста. Яны думалі, што гэта такі был старажытны егіпецкі жрэц. Значна пазней, канешне, высветлілася, што гэта значна пазнейшая кампіляцыя, але пазней было барокка, былі барочныя абеліскі, вельмі папулярныя у архітэктуры барокка, былі звароты да пірамід. Піраміда была вядома як форма, у тым ліку у Рэчы Паспалітай, у аздабленні касцёлаў. Потым нарэшце прыйшоў класіцызм, і, можа быць, такі пік свядомага захаплення Егіптам. Была егіпецкая кампанія Напалеона, былі выдадзены даражэйшыя альбомы. Тое, што было, называйце, якое жыццё разрабавана ці сабрана ў Егіпце, патрапіла ў Лувр і гэтак далей, і патрапіла ў сімвалічны лексікон такога еўрапейскага, воображаемага, уяўнага. Гэта стала тыражавацца, гэта патрапіла ў стыль ампір, стыль ампір пашырыўся далей. Крацей, узнік цэлы шэраг каналаў трансляцыі вось гэтых егіпецкіх форм. І нарэшце гістарызм і эклектыка канца 19-го, пачатку 20-го стагоддзя. Гэта такі апошні, але моцны ўсплёск. Вось тут выбраны самыя такія базавыя карцінкі. Карцінак гэтых можа быць вельмі шмат. Для разумення тэмы я хіба скажу толькі наступнае. Ад Рымскай імперыі, пасля у рэнесансе і пасля вось у перыяд класіцызма, і пасля на межы 19-20 стагоддзяў, кожны раз захапленне гэтым стылем было павязана з захапленнем умоўнай, шырока зразуметай эзотэрыкай. Іначай кажучы, культы ісіды, Гермес Трисмегіст, масонства 18 стагоддзя і пасля вельмі эклектычная эзотэрыка канца 19-го, пачатку 20-го стагоддзя, яна вельмі лёгка уключала ў свой сімвалічны лексікон вось гэтыя егіпецкія рэчы, у першую чаргу піраміды, абеліскі, але і не толькі. Гэта не азначае, мы ведаем зараз дакладна, што людзі, якія, напрыклад, малявалі ў сваіх дамах у старажытным Рыме
аздабленне з выявай Ісіды і так далее абавязкова былі паслядоўнікамі яе культа. Але гэта такая вельмі мутная, неясная вобласць захаплення нечым такім экзатычным, потому што Егіпет гэта экзотыка, і сёння увага да гэтай тэмы, трактоўкі яе таксама павязаны з гэтым. Іначай кажучы, калі людзі захапляюцца нечым таемным, экзатычным і так далей, яны амаль хваравіта могуць ставіцца да гэтых рэчаў, думаць, што гэта азначае, і вы вельмі шмат знойдзеце інфармацыі пра піраміды ў Беларусі, Польшы, Украіне, Расіі і так далей, а на каля навуковых ці зусім не навуковых сайтах людзей, якія захапляюцца уфалогіяй, etc. Ну вось нашыя піраміды-пахавальні. Разгляжу іх тут на прыкладзе 4. 3 з іх захаваліся, якія мы ведаем трошкі лепш. Першае знаходзіцца ў Буйвідзах. Сёння гэта тэрыторыя Літвы, над Вільяй, але гэта хіба 2 кіламетры ад беларускай мяжы. Вось, верагодна, гэта самая старая піраміда пахавальня з тых, што захаваліся. Гэта пахавальня Радзішэўскіх. Хутчэй за ўсё, яна была пабудавана ў 1790 годзе. Прынамсі, так пазначаецца ў розных візітацыях, так афіцыйна лічыцца ў Літве. Але Константа Тышкевіч у сваёй вядомай працы «Віля і берагі» ў 1857 годзе яе наведаў і пакінуў такое даволі каларытнае апісанне. На яго момант наведвання яна ўжо была паўзакінутая. У версіі крыжа не было, і яго гэта абурала. Ён піша «пахавальня дзівачнага кшталту». І гэта не таму, што ён не ведае слова піраміда, но і гэта, і фактычна ўсе астатнія нашыя піраміды, вы можаце бачыць, яны растуць якраз з гэтай эклектычнай вельмі свядомасці. Яны чамусьці не могуць пабудаваць проста піраміду ў нармальных, там, скажем, егіпецкіх прапорцыях. Амаль заўсёды гэта нейкае адхіленне, нейкія варыяцыі. А вось у версіі ён бачыць не крыж, а зараз бачыце там вось такі флюгер, гнездо буслоў. Піраміда закінутая, ён з факелам спускаецца ўніз, знаходзіць там 3 труны, 2 дзіцячыя і 3 дарослыя. Адну адкрыць не можа, а вось іншую адкрывае, і там-то бачыць вось эпітафію, якую я тут прывожу. Гэта толькі яе канцоўка. Пра Марыю Радзішэўскую, гэта адну з 2 жонак уладальніка маёнтка, напісана, што вось яна памерла ў нясвіжы, а была сюда перанесена ў фамільны склеп яе мужам у 1787 годзе. Што, канешне, не азначае, што гэта піраміда ў гэтым годзе існавала. Цалкам магчыма, што гэта труна на той момант стаяла ў суседнім касцёле. Наступная піраміда, самая вядомая беларуская піраміда, яна знаходзіцца ва ўздзе, пабудавана ў 1800 годзе, а ў 1796 годзе Завіша пабудаваў сабе новы касцёл, але так сталася, што вельмі хутка пачало дзейнічаць расійскае заканадаўства, хавацца там у склепе стала немагчыма, і ён будуе сабе гэта. Гэта можа быць найбольш дасканалая спроба паўтарыць форму егіпецкай піраміды у прапорцыях. Спераду вы бачыце ўваход, раней тут таксама знаходзіўся такі характэрны класіцысцкі порцік. Вы бачыце, што візітатар 29-го года не ведае слова піраміда. Ён піша, што гэта капліца з камені муравана в фігурze колумны без даху. Это колонны без даху, гэта яно. Піраміда гэта ўсім цікавая, можа быць, гэта
Можа быць, гэта адзінае пахаванне ў Беларусі ў прынцыпе. Сістэма пахавання, у якой размешчана так, што яны знаходзяцца над зямлёю. Таксама, як у папулярных на той час катакомбах, у Варшаве ў 1792 годзе пабудавалі сістэму надземных катакомб для размяшчэння трунаў над зямлёю. Тут тое ж самае, 27 ніж, унізе, дзе шырэйшая ідзе сцяна гэтай піраміды для дарослых, а ўверсе сістэма ніж локулі для дзяцей. Вось яшчэ адна піраміда, значна менш вядомая, яна не захавалася. Знаходзілася яна ў Віцебску пры Маркавым святатроіцкім кляштары. Вядома нам у першую чаргу па малюнку Струкава. Вось у версіі такі больш яго фрагмент. З яго ж я вылучыла гэту піраміду. Вы можете бачыць, як яна выглядала. Даволі недрэнная ў прапорцыях, правільная піраміда з такім вось класіцысцкім порцікам. Вось гэта фотаздымак 60-х гадоў 19-го стагоддзя з працы іераманаха Сергія Васілеўскага, дзе ён тлумачыць, што вось гэтая гара, на якой яна стаяла, называецца Немцева, і што яна атрымала сваю назву ад магілы немкі, якая на ёй знаходзіцца. Гэта немка, ніхто іншая, як некта Петерсон, жонка Цеплова, ад'ютанта при вюртэмбергскім герцаге Александре, бывшым генерал-губернатаре Беларусі да 12-го года. Ён таксама спускаецца ўніз і бачыць, што там пахавана адна дарослая асоба, таксама труны прыкладна дзяцей 12-14, 6-8 і 2-3 гадоў. І гэта піраміда і папярэдняя піраміда ва ўздзе, гэта больш-менш ясны след напалеонаўскай эпохі. Вось уздзенская вельмі ранняя, 1800 год, і гэта пік захаплення Егіптам у Еўропе. Тут проста пры ад'ютанце герцага Вюртэмбергскага жонка чалавека, якому даводзілася бываць у Еўропе, удзельнічаць у напалеонаўскіх войнах і вельмі, як мы разумеем, актыўна быць уключаным у вось гэты самы кантэкст. Наступны варыянт гэта Маліноўшчына, гэта складаная піраміда, складаная па датаванню. Есть версія, што яна была пабудавана ў 30-е гады, есть версія, што яна была пабудавана, і так дакладнай датай вядзецца, у каталіцкіх святынях у 1898 годзе. Кніжка гэта мае тую праблему, каталіцкія святыні, што яна напісана на архіўных крыніцах, але без спасылак, і мы не можам праверыць, на што канкрэтна спасылаецца аўтар. Але у вядомым ашмянскім павеце Чэслава Янкоўскага мы чытаем, што в парку в Малиновщине есть оригинальная структура мавзолеум надгробная с комплицем wewnątrz, chroniącym zwłoki świętorzeckich dziedziców Малиновщины и członków ich najbliższej rodziny. Кніжка 97-го года пісалася хіба не раней 96-го, адпаведна датіроўка 98-м выклікае вельмі вялікія пытанні. Да таго ж вось гэты малюнак, які вы бачыце, гэта малюнак 1907 года, гэта такі сабе накід, але падаецца, што на ім капліца ў не ў лепшым выглядзе. Па-першае, мы бачым, што спераду таксама быў порцік з калоннамі, і ён такі ўжо трошкі папсавана правая калонна. Больш таго, наколькі я магу меркаваць, вось гэта левая калонна выканана ў егіпецкім стылі, вельмі характэрным, і адпаведна егіпецкі стыль у ёй быў падкрэслены вельмі добра. Ці магла быць зруйнавана за 9 гадоў дайсці да такога стану капліца з такім трошкі аблезлым тынкам вельмі сумнеўна, што яшчэ раз пацверджвае тую ідэю, што хутчэй за ўсё яна ранейшая за 1898 год. Унізе ўмураваны вось такія надмагільныя шыльды, якія закрывалі ўваходы ў нішы для трунаў у свой час.
яны штосьці праясняюць, а штосьці яшчэ больш заблытваюць. Праясняюць яны тое, што ўсе за выключэннем адной з пачатку 20-го стагоддзя яны 30-х гадоў. Яны выкананы, больш таго, на іх ёсць пазнака майстра, гэта віленская майстэрня Гарбацевіча, якая дзейнічала ў 30-50-е гады 19-го стагоддзя. І можна было б сказаць, што да, дакладна, раз гэта вот майстэрня, вот надмагілле, значыць, яны, канешне, свайго часу. Яны-то свайго часу, але не ясна, ці былі яны першапачаткова ў гэтай капліцы. Яны маглі б быць перанесены з нейкага іншага фамільнага склепа і ўмураваны, і ў гэтых шыльдах адна вельмі дзіўная рэч, там няма даты пахавання, там толькі год. А гэта дужа рэдка, і часцей бывала тое, калі здаралася так, калі ставілі праз нейкі час, 10, 20, 30 год помнікі, і дакладнай даты ўжо не памяталі. Крацей, з гэтай пірамідай шмат пытанняў, але мы рухаемся далей. Надмагільныя піраміды. Тут уж больш толькі ілюстрацыі. Вось былі даволі вялікая надмагільная піраміда ў Лотвічах. Гэта Баранавіцкі раён. Паглядзіце, збоку невялікая драўляная каплічка без даху, але вы можете адчуць памеры гэтай піраміды. Ніякай інфармацыі пра яе, ніякіх шыльд не захавалася. І яшчэ адна надмагільная піраміда, вось такое любілі рабіць немцы ў Першую сусветную, і гэта, напрыклад, існавала, і яшчэ, дарэчы, у паваенны час існавала ў Гародні, на вайсковых могілках. Да сённяшняга дня яна не захавалася, але ў прынцыпе форма папулярная і, як мы бачым, выкарыстоўвалася ў самы розны час. Надмагільныя помнікі ў егіпецкім стылі, Магілёў і Пружаны. Вось гэта Магілёў. Можа быць, без уліку пірамід, гэта лепшы помнік у такім стылі, і ўвогуле варта звярнуць увагу на магілёўскія каталіцкія могілкі, яны адныя з лепшых у нас у краіне, дакладна не саступаюць гарадзенскім, напрыклад, па ўзроўню помнікаў там. Гэта капліца пахавання Жукоўскіх, можна меркаваць, што гэта пачатак 20-го стагоддзя. Мы бачым вось тут, гэта егіпецкія калоны ў егіпецкам стылі, гэта вельмі ясна. Вось тут таксама звыклая для егіпецкіх рэчаў сімволіка, бакавыя калоны таксама егіпецкія, і вось гэтыя паходні, ці што б гэта ні было, такія чашы з полымем. Карацей кажучы, гэта даволі паслядоўнае выкарыстанне стылю, адзінае такое ў Беларусі. І вось яшчэ адна чыста егіпецкі помнік, гэта Пружаны, пахаванне Чарноцкіх, зробленыя ў Варшаве, з моднага тады матэрыялу ружовага пясчаніка, які ўвесь час хоча зелянець у нашым цяжкім клімаце. Вось. І гэта, да, гэта ўжо пачатак 20-го стагоддзя, гэта апошняя хваля захаплення вось гэтым егіпецкім стылем. Над галавой сфінкса сімволіка не егіпецкая, але там прылады працы, сноп, рыдлёўка, матыга, і што гэта значыць невядома, ці можа быць гэта масонскі кантэкст, ці можа быць гэта прафесійныя заняткі гэтага чалавека, невядома. Так, абеліскі. Абеліскі, як я казаў, гэта даволі відавочная егіпецкая рэч па свайму паходжанню. Іншая справа, што тыя людзі, якія замаўлялі іх, скажам, у 19 стагоддзі, вельмі не факт, што прачытвалі гэта як штосьці з лексікону егіпецкага стылю, цалкам магчыма, што гэта звычайны класіцысцкі набор з аркамі, абеліскамі і так далей. Ну, але тым не менш звернем на іх увагу. Вот ходзьбу 3 у самых розных варыянтах. Вот гарадзенскі 32-го года. Вось зноў, дарэчы, у Маліноўшчыне 1887-го. І у Калдычавай гіганцкі, можа быць, метраў 8, да, абеліск Філіповіча без даты сярэдзіны 19-го стагоддзя.
гібридныя формы. Паколькі стыль эклектычны і ўжываўся ён эклектычна, і піраміды неправільных прапорцый і выглядаюць часта так сабе, ёсць яшчэ розныя варыянты, дзе мы можам пры жаданні прачытаць гэта як егіпецкі стыль. Надмагільная капліца у Смалянах каля царквы, якая знаходзіцца ў руінах, эрго яна праваслаўная, яна бетонная, і гэта значыць, гэта пачатак 20-го стагоддзя. Гэта такая сабе усечаная піраміда з контрфорсамі у вельмі мадэрнісцкай трактоўцы. Чаму так, каму належала, мы не ведаем, но фармальна гэта пятая наша захаваўшаяся, пятая наша паўнавартасная капліца пахавання ў пірамідальнай форме. Сыракоўня ўзгадвае яшчэ піраміду на піраміду каля касцёла ў Смаргоне, але ніякіх больш інфармацыі няма, была гэта надмагільная капліца ці пахавальня, мы не ведаем. Вось яшчэ трохкутная, трохгранная піраміда, калі вы можете, конечно, назваць гэта пірамідай, а можа быць гэта тое, што называлі пірамідальным абеліскам, яшчэ, дарэчы, у 19 стагоддзі. Карацей, пірамідальна-піраміднае нешта, надмагільная капліца ў Бярозе. Вельмі папулярная версія пра тое, што там перапахаваны ў 70-е гады 19 стагоддзя сапегі з крыпты пры разборы рэшткаў касцёла кляштара картузаў. То есть мы ведаем, што яны перапахаваны на гэтых могілках, але ноль інфармацыі пра тое, што менавіта пад гэтай капліцай. Я думаю, што калі раскапаць і паглядзець, можна было праясніць гэтае пытанне, хіба што сёння гэта толькі адзін варыянт. І вось паглядзіце, яшчэ Падгорная і Новамыжыта, і тое Баранавіцкі раён. Вось у Падгорнай вельмі дзіўная форма, я б сказала, гэта штосьці транзітнае паміж пірамідай і абеліскам. І надмагільная капліца ў Новай Мышы, такіх было немала. Гэта таксама незразумела што, но гэта можа быць так званы пірамідальны абеліск. Апошні, хто ўжывае гэтую назву, такую ж нязграбную, як і ў нейкім сэнсе сама форма, гэта Кулагін у сваіх праваслаўных і каталіцкіх храмах. Што яны мелі на ўвазе, мы не ведаем, но гэта нейкая эклектычная форма свайго часу. І вось літаральна трошкі мне засталося. Есть самыя розныя кантэксты існавання гэтага стылю у часе, у прасторы, у нашых суседзяў, але я засяроджуся толькі на адным. Мне здаецца больш-менш відавочным разглядаць піраміды як частку захаплення шырока зразуметай архаікай ці старажытнасцямі. Прытым не такімі старажытнасцямі, як, напрыклад, неаготыка, не рускі стыль, што прыйдзе пасля, прыйдзе фактычна з 40-х толькі гадоў 19 стагоддзя у нас, такой архаікай уяўнай, архаікай, як гэта сабе ўяўлялі людзі. Вось, напрыклад, Крошын, гэта курган са склепам Святаполк Завадскіх. Вось тут проста захаваны склеп Святаполк Завадскіх без уваходу. Яны пахаваныя там, у крыпце. Вось верхняя Чэрніхава, это ўваход у грот, фактычна, пахавальні урдултоўскіх на ўездзе ў маёнтак. Але калі вы ўязджаеце ў маёнтак і бачыце гэту пахавальню з тылу, а яна фасадам глядзіць на незахаваўшыся сядзібны дом, вы бачыце курган таксама. І у сэнсе шырока зразуметай архаікі гэта як бы рэчы, якія мы можам разглядаць на адной лініі. І вось неараманскія, хоць вось гэта правая арка, у ёй такая сабе, можа быць, і неагатычная ратонды, але гэта таксама ўяўленне пра такую старажытнасць, як бы сказаць, старажытнасць гістарычных раманаў, опер і так далей. Гэта не нейкае дакладнае капіраванне старажытнасці, гэта проста нешта пра старое. Вось тры такіх, можа быць, найбольш яскравых варыянты. Гэта Бартнікі, Баранавіцкі раён, Новая Рудзіца і Рэпля з пахавальняй глязараў 19 стагоддзя. Звярніце ўвагу на гэты шпіль, які таксама
таксама не тутэйшы, можа быць, ён прыгадвае чымсьці каменныя шпілі, напрыклад, у сярэднявечных цэрквах Англіі, але мы разумеем, што гэта свядомасць чалавека, які мог выбраць сабе і сказаць, я хачу вось так, вот хачу такую пахавальню. З такім жа поспехам ён мог бы выбраць і нейкую дзіўную піраміду ці яшчэ нешта. І ў гэтым сэнсе, верагодна, гэта рэчы аднаго парадку. Ну і засталіся самыя кароткія высновы. Вы іх бачыце, але я прачытаю. Егіпецкі стыль атрымаў пашырэнне ў мемарыяльнай архітэктуры Беларусі і Літвы з канца 18 стагоддзя і працягваў выкарыстоўвацца да пачатку 20-го, заўсёды застаючыся рэдкім і экзатычным. Ён сапраўды ў адзінках. Вялікі ўплыў на папулярнасць стыля ў Еўропе аказаў егіпецкі паход Напалеона і ўключэнне егіпецкіх матылеваў у стыль ампір. Можна меркаваць, што ў Беларусі дзве піраміды выкананы пад гэтым уплывам у Віцебску і не захаваўшыяся і ў Узде. Егіпецкі стыль у мемарыяльнай архітэктуры Беларусі прадстаўлены пірамідамі, абеліскамі, надмагільнымі з егіпецкімі элементамі ў дэкоры. Стыль заўжды трактаваўся даволі вольна, і межы яго складана акрэсліць. Магчыма меркаваць, што вытворнымі ад яго з'яўляюцца так званыя пірамідальныя абеліскі і мадэрністычная трактоўка піраміды ў смалянах. І апошні егіпецкі стыль – гэта маргінальная з'ява ўнутры захаплення гістарызмам у доўгім 19 стагоддзі, а больш вузка ўнутры цікавасці да архаікі і шырока зразумелых старажытнасцяў, а ідэйна блізкім да егіпецкага стыля з'яўляюцца пахавальні ў форме курганоў, гротаў і неараманскіх ратондаў. Дзякую за ўвагу. Дзякую вялікі, Сергей Владимирович. Мне па ходу ўзнікла некалькі пытанняў па ходу вашага даклада. Першае, вы адзначалі, што існуюць апрачаючыя егіпецкага стылю, умоўны раманскі стыль, так? Ці вы называлі, калі не памыляюся, кітайскі таксама стыль ў той час. А ці ўвогуле ёсць у нас нейкія помнікі у гэтым умоўным кітайскім стылі ці нейкім умоўным індыйскім стылі, якія яшчэ такія, скажем, агульнаеўрапейскія стылі да нас праніклі? Вось гэта кітайскі стыль, таксама, як, дарэчы, і пазней прыйшоўшы егіпецкі стыль захаплення ім. Гэта агульны тренд на арыенталізм у 18 стагоддзі. Там быў Туркецк, было захапленне Асманскай імперыяй, і самы вядомы прыклад гэта парк у Альбе з вельмі дзівацкай імітацыяй турэцкага стылю і больш таго Святой Сафіі, як я сабе ўяўляў пані каханку. Кітайскі стыль захаваўся, можа быць, на недабітым да нашага часу парцаляне, скажем, свержанскай фарфурні, але, канешне, у значна шырэй на тэрыторыях былой Рэчы Паспалітай, гэта і ў мэйсанскім фарфоры, і у кітайскім павільёне ў Лазенках і гэтак далей. У Беларусі, у Радзівілаўскім замку у Нясвіжы, у фрэсках у адной ці двух заляў, дзе зараз размяшчаецца рэстарацыя, наколькі памятаю, гэта арыгінальныя фрэскі у стылі шынуазрі, ці прынамсі іх рэшткі. Ну і вось гэта, егіпецкі стыль, пра які я сёння казаў. Ось, дарэчы, пытанне яшчэ ўзнікла у нашага слухача, у Ганны Быль. У Марысіным парку у Нясвіжы абеліск 1898 года. Ці гэта егіпецкі стыль? Як і ўсе без выключэнняў вядомыя ў Беларусі абеліскі, мы не можам сказаць, гэта егіпецкі стыль ці не. Абеліск – гэта абеліск. Дакладна егіпецкім ён становіцца толькі калі на ім, напрыклад, размяшчаюцца імітацыі егіпецкіх іерогліфаў там і гэтак далей, гэтак далей. Ці што яны мелі на ўвазе, якія былі у іх такія references, ці гэта был лексікон класіцызма, ці яны думалі, што яны рымляне, ці яны думалі, што гэта экзотыка, я не ведаю, але падазраю, што першае, падазраю, што, канешне, разуменне таго, што егіпецкай генеалогіі тут магло ісці другім эшелонам. Зразумела. Яшчэ такое пытанне ад мяне.
Я вось уважліва прагледзеў якраз такі прыклады, якія вы прыводзілі, і чамусьці мне склалася такое адчуванне, што вельмі шмат прыкладаў па баранавіцкім раёне чамусьці. Гэта неяк проста з тым звязана, што вы проста гэты рэгіён больш даследавалі, ці таму што там больш помнікаў захавалася, ці з чым іншым, ці ёсць некая тут пэўная закономернасць? Да нет, я не думаю, что с тым, што яго больш даследаваў, хоць даследаваў немало. А пірамід, уласна кажучы, вось капліц пахавалі на форме пірамід там няма, а вось гэтай надмагільныя варыянты ёсць. А можа быць, гэта невялікая лакальная мода. Плюс Баранавіцкі раён, як мала які, увогуле вот эта паўднёвая Наваградчына і Карэльскі таксама, ён вельмі багаты на капліцы пахавальні. І шмат якіх засталося, і можа быць з-за гэтай канцэнтрацыі так супадае, што там ёсць цэлы вот шэраг такіх прыкладаў. Чаму яны іх там так любілі, гэта асобнае пытанне. Вот тут можна разважаць, можа быць, ну так, гэта напэўна асобная тэма. А ўвогуле ці можна нейкія рэгіёны пэўныя вылучыць, дзе гэты арыентальны умоўны стыль быў найбольш папулярны? Не, по той простай прычыне, што ён настолькі мізэрны, настолькі мала у нас прадстаўлена, што гэта нейкія кропкавыя варыянты, як, напрыклад, у суседняй Украіне, там на Палтаўшчыне ёсць некалькі пірамід. Але вось, напрыклад, у сталіцах, асабліва у Санкт-Петербурзе, ёсць паслядоўнае яго выкарыстанне, пачынаючы ад заведзеных сфінксаў да егіпецкай брамы 1820-х гадоў і завяршаючы велізарнай пірамідай пахавальні на габрэйскіх могілках там жа ў Петербурзе, і непадалёка ад іх з вельмі вульгарызаванай назвай царквой пад назвай Кулічі Пасха. Вот за Кулічі сошла класіцыстская ротонда, а за Пасху званіца якраз у форме піраміды. Зразумела, дзякую. Калегі, ці ёсць пытанні дакладчыка? Юрий Николаевич Крыловский, только ближе до нас сюда подходите. У меня питання ось якое возникло. Особливо після того, як ви затронули приклад з Олександром Герцогом Вюртемберзьким. Вот на ваш погляд, все-таки, вот зараз я розважаю, покольки ось гэта адзінкавасць, унікальнасць егіпецкага стылю, да, ілюстравання, наколькі все-таки гэта звязана менавіта з модай ось менавіта мясцовай эліты, да, якую хавалі, ці можа гэта звязана яшчэ і з тым, што гэта адлюстравала густа менавіта магчыма тых рамеснікаў, спецыялістаў, якіх маглі запрашаць сюды, таму што тут мы ведаем, што у памешчыцкіх маёнтках было шмат спецыялістаў, рамеснікаў заходняй Еўропы. Можа, все-таки гэта яны неслі з сабой гэтай густы з Еўропы, то есть менавіта. Ці сустракаліся такія выпадкі, хто канкрэтна рабіў гэта, ці можа нейкія замовы былі, то есть гэтымі стаяць рэчамі пэўныя ж людзі, я так разумею, так? І магчыма, гэта вот якраз таки яны былі носьбітамі гэтых густаў заходняй Еўропы, якія сабой прынеслі. Я думаю, што з расійскай імперіяй у пачатку 19 стагоддзя было ўсё добра, і Еўропа была ў ёй. Ёй не трэба было аж так запазычваць і толькі шукаць гэтага умоўнага архітэктара ў Еўропе. То есть трансляцыя адбывалась даволі хутка ўсяго. Я думаю, што калі запазычанне і ішло, то гэта якраз па лініі сталічнай моды. Вот, з аднаго боку, з іншага боку, у Варшаве і падваршаўскіх буйнейшых садова-паркавых комплексах таксама будавались паркавыя піраміды. Вось тут, дзякуючы Денису, мы выявілі адну у маёнтку Манюшкаў, так яна дакладна існавала. Я думаю, што праблема тут такая, што, па-першае, ёсць аб'ектыўныя прычыны, чаму гэты стыль не пашырыўся так жа добра, як, напрыклад, ротонды. Першая, піраміда гэта незручна.
Гэта трэба калі уявіць, колькі на гэта трэба цэглы, колькі там будзе карыснай плошчы і гэтак далей, а яшчэ на ёй дах нармальна не зробіш, і яна будзе там, трэба тынкоўка, і трэба панаўляць. Гэта практычна незручная форма, як мне падаецца. Па-другое, да, гэта канфліктная форма з хрысціянствам. Гэта вельмі нахабна нехрысціянская штука. Гэта абмяркоўвалася, напрыклад, у Англіі ў 19 стагоддзі пра то, як жа так, як можна будаваць піраміду, а пасля ставіць крыж. Таму я думаю, што таксама у кагосьці маглі б узнікаць пытанні. І вось калі Канстанта Тышкевіч бачыць піраміду ў Буйвідзах, ён піша, што любому хрысціяніну гэта непрыемна бачыць. Ты чакаеш бачыць на капліцы крыж зверху, крыжа няма, форма не пойми якая, і там бусел сидзіць замест. Так? Гэта як бы непарадак проста. Таму як мінімум па гэтых прычынах, але трэба сказаць, што, скажем, у 70-е, 80-е гады ў расійскай імперыі асабліва гэта форма была па-ранейшаму папулярная. У Петербурзе ў форме піраміды ёсць пахаванні вайскоўцаў, якія загінулі ў час пакушэння неўдалага пакушэння на Александра II, калі, здаецца, яго падрывалі ў ягонай сталовым зале. У Крыме ёсць піраміда ахвярам аблогі Крыма у Крымскай вайне 77-78, і гэта таксама вялікі пірамідальны. Карацей кажучы, я думаю, што крыніцай трансляцыі был Петербург. Наколькі я правильно разумею, то есть сами крыніцы, якіх можна праслухаць уже гісторыю стварэння гэтых римскіх намавільных усіх рэчаў, яны невыразна адлюстроўваюць, чымі рукамі менавіта гэта рабілася. Я не ведаю, напрыклад, праектаў, так, ці зацверджаных там нейкіх варыянтаў ці, напрыклад, дазволаў на пахаванне вось гэтага. Я баюсь, што тут архітэктар падпарадкоўваўся густам замоўцы, вельмі спецыфічным, вельмі незвычайным. Вялікі дзякуй, Сергей Владимирович, за цікавы даклад, за вельмі цікавы візуальны шэраг. Будзем рухацца далей. Паважаныя сябры, я хацеў бы запрасіць з наступным дакладам Снапкоўскага Юрія Мікалаевіча, намесніка загадчыка аддзела навукова-даследчай і публікацыйнай дзейнасці Нацыянальнага гістарычнага архіва Беларусі з дакладам «Словы аб памерлых. Некралогі дзяржаўных, грамадскіх і царкоўных дзеячаў беларуска-літоўскіх губерняў Расійскай імперыі». Калі ласка, Юрий Миколаевич, я вас запрашаю. Зараз адчынім прэзентацыю вашу і перадам вам пульт кіравання. Калі ласка. Так, я правильно сел, да? Так, зараз праверым. Здаецца, вы ў кадры. Добра выглядаеце. Да, дзякуй. Добра вас чуваць. Вітаю яшчэ раз, паважаныя калегі. Я вельмі шчаслівы быць з вами, што парадаксальна такая рэч, што тэма смерці, да, тэма памяці, але гэта тэма смерці прыдала такое жыццё пэўнае нашай навуковай супольнасці. І мы зараз маем магчымасць зладзіць такое мерапрыемства. Тэма моє паведамлення адлюстравана на экране. Само слово «некролог» яно літаральна перакладаецца з грэчаскай мовы як слова аб памерлым. Памерлым чалавеку маецца на ўвазе. І вось паводле гэтага літаральнага сэнса, на мой погляд, некрологам трэба было б лічыць любога рода тэкст пра нябожчыка. Але у адрозненне ад проста апавядання пра чалавека, які жыў і памёр, некролог усё ж мае практычнае прызначэнне, а менавіта праінфарміраваць грамадства аб факце смерці канкрэтнай асобы. Асоба, якая менавіта толькі што ці адносна нядаўна памерла.
І вось менавіта гэта свежасць пачуцця страты, яна і надае некралогам пэўны эмацыйны зарад і вылучае іх некралогі з шэрагу словаў аб памерлых. Вялікая у 19-м, пачатку 20 стагоддзях пры расійскай імперыі быў назапашаны фактычна вялікі корпус выданняў, якія ўтрымлівалі некралогі. Я адразу скажу, што не існуе на сённяшні час нейкага такого генеральнага паказальніка, які б утрымліваў звесткі пра ўсе некралогі расійскай імперыі, якія выдаваліся. Таму што тут лік ідзе на дзесяткі тысяч, і фактычна некралогі яны распыленыя па шматлікіх журналах, газетах, штогодніках. Гэта як папулярныя перыёдыка, так і ведомственныя. І у 19 стагоддзі была только спроба пэўнай ступені абагуліць выданне некралогаў у пэўных паказальніках. Увогуле гэты жанр сёння некралог часта вызначаюць як такі жанр газетнай журналістыкі. Але фактычна некралогі яны мелі вялікую свабоду выражэння. Часам некралогам называюць і проста нейкі запіс сціслы. Гэта можа быць пэўны твор, нагадваць пэўны твор, нават паэтычны твор. Гэта можа быць нейкі форма артыкула ці нават эсэ. Часам это можа нават быць форма даследавання ў некаторым сэнсе. Але так ці інакш некралог мае менавіта па гарачых слядах апавясціць грамадства і акрэсліць пэўныя заслугі чалавека перад дзяржавай і грамадствам. Але сам факт таго, што пра чалавека зараз пішуць, сам факт, гэта ёсць ужо яго ацэнка пэўнай ступені, яго заслуга. Таму што пра людзей нягодных звычайна не пішуць. І ў расійскай імперыі мы маем шматлікія журналы, газеты і штогоднікі. Я не буду іх зараз пералічваць. Я скажу толькі, што назову адны з найбольш асноўных, што адзін з першых такіх надрукаваных сістэматычных пералікаў асоб быў зроблены у газеце «Северная пчела» за 1828 год у 3 нумарах 19, 23, 26, дзе быў дадзены пералік памерлых, у асноўным знакамітых і такіх санавітых асоб на працягу 1827 года. І праз некалькі год штогоднік «Месяцаслоў», які выдаваўся Расійскай акадэміяй навук, з 32 года пачаў існаваць такі аддзел у гэтым штогодніку пад назвай «Некралог дастапрымячательнейшых асоб». І фактычна гэта быў пакладзены такі пачатак сістэматычнаму пераліку памерлых. Потым мы, калі кажам пра перыёдыку, напрыклад, больш папулярную, гэта можна пералічыць найбольш буйныя, што тыднёвікі «Ілюстрацыя», «Ілюстраваная газета», «Ілюстраваная нядзеля», «Всемірная ілюстрацыя». Гэта все штотыднёвікі, яны выходзілі ў Санкт-Петербургу ў 850-890-е гады. Сярод штогоднікаў, акрамя розных ведамасных выданняў, кожнае міністэрства ведомства мела сваю перыёдыку, і там, канешне, размяшчаліся гэтыя запісы ці больш сцісла, ці больш разгорнутыя пра памерлыя асобы, якія па гэтым ведомстве служыла. Але ёсць такія яшчэ масавыя штогоднікі, як «Русский календарь Суворіна», і здаваўся з 1872 года по фактычна да рэвалюцыі.
Потым всеобщий календарь на 1874 і скончылася выданне ў 1902 годзе. Это всеобщий календарь выдаўцоў Гоппа і Сойкіна. А таксама трэба тут сказаць пра календарь крестовы на 1868-1918 гады выдавец Гацук. Фактычна вось прыпадае канец гэтага выдання на 1917 год, вось менавіта памерлы ў гэтым годзе там зафіксаваны. З дапамогай вось гэтых выданняў і з дапамогай тых зводных уліковых выданняў, таму што ўжо у сярэдзіне 19-годдзя людзі пачалі асэнсоўваць, што некралогаў выдаецца вельмі шмат і трэба неяк іх фіксаваць, каб зручна было іх шукаць і выкарыстоўваць. Пачаўся зводны ўлік некралогаў. Гэта штогоднікі братоў Ламбіных, пачалі выходзіць у 1861 годзе, некалькі дзесяцігоддзяў выдаваліся яны. І наступныя это былі амаль адначасова фактычна, яны ўзаемадапаўняюць адзін другой гэтае выданне. Гэта паказальнікі Владзіміра Ізмаілаўіча Мяжова. Он таксама стаяў ля вытоках зводнага ўліку некралогаў. Вялікі ўклад зрабіў, абагульніў таксама тыя некралогі, якія выдаваліся ў месяцасловах Акадэміі навук расійскай. Ну і уже па пэўных накірунках, галінах, ужо ў савецкі час было такое выданне, у прыватнасці па музычнай сферы, это музыкальная бібліяграфія рускай перыядычнай печати 19 стагоддзя. Как вы бачыце на экране, гэта савецкае ўжо выданне у 6 выпусках, вельмі падрабязнае, можна сказаць, адносна поўнае. Вось таксама можна ім карыстацца. Ну, фактычна на гэтых вось, ну, яшчэ былі паказальнікі на пісьменніках Геннадзій выдаваў, ну, але фактычна яго дублявалі яго калегі, яны выбралі ягоныя звесткі. І пасля вось гэтага зводнага такого ўліку ўжо такога не было буйнага пасля гэтых трох выданняў, і існуюць асобныя паказальнікі за 1881, ну і ледь да пачатку 21 стагоддзя з пэўнымі перапынкамі. Гэта паказальнікі языкова, утрымлівання некралогіі пісьменнікаў, гэта паказальнікі таксама у Ульянава і Ульянавай рэвалюцыйныя. Асобныя былі таксама бібліяграфічны штогоднік Владзіслаўлёва. Ён пэўны час таксама друкаваў паказальнікі некралогаў. Што тычыцца пастарэвалюцыйнага часу, таму што, зразумела, рэвалюцыя гранула, не все ж стройна людзі, чыны і службовыя асобы, якія трудзіліся і служылі ў расійскай імперыі, яны ўсе памёрлі. Яны працяглі жыць у паслярэвалюцыйны час, хтосьці ў савецкай Расіі застаўся на тэрыторыі будучай СССР, хтосьці з'ехаў. Але таксама пэўны ўлік вёўся, гэта і Флеера, рускія партрэты. Адзначылася таксама расійская перыёдыка, дзе ў пэўных нумарах, ось вы бачыце на экране, друкаваліся таксама пералікі некралогаў, асоб за папярэднія гады. Ну і адно з такіх найбольш буйных выданняў, гэта ўжо больш сучаснае, «Незабытыя магілы», расійскае зарубежжа некралогія 17-2001 гадоў. Гэта выданне расійскай дзяржаўнай бібліятэкі, складальнік Чувакоў. Вельмі такая тытанічная важная праца была зроблена. Дзякуючы гэтаму выданню у 6 тамах мы сегодня больш-менш лёгка можам знайсці каротенькія такія біяграфічныя даведкі на падставе некралогаў з пералікам саміх некралогаў, тых менавіта службовых і не толькі службовых розных асоб, якія пасля рэвалюцыі былі ў эміграцыі, это пераважна заходняя Еўропа,
Амерыка, ну і так ці інакш адзначыліся на такім службовым попрышчы ці ў грамадскім жыцці. Ну, напрыклад, дзякуючы паказальніку незабытай магілы, пры выкананні розных там тэм навуковых і пашчасціла знайсці падрабязны пералік некралогаў на барысаўскага павятовага маршалка, гэта Бурнашу Михаил Николаевич, да? Ён потым стаў святаром у эміграцыі у Латвіі, і менавіта на гэтым попрышчы ён атрымаў асаблівую вядомасць, і аж мы бачым 6 выданняў зафіксавала. То есть адна асоба часам на яе могуць там больш за 1-2 некралогі існаваць. То есть, і прычым гэта такі міжнароднае прызнанне і ў Рызі, у Прагі, у Парыжу пра яго. Вось дзякуючы паказальніку незабытай магілы гэта можна так адразу такое ўражанне скласціся, хапіць менавіта геаграфію публікацый гэтых некралогаў на пэўную персону. Ну, таксама, напрыклад, Курлоў, мінскі губернатар, знакаміты, у 1905-1906 годзе ён быў у нас тут. Таксама 3 некралогі выяўлены дзякуючы гэтым даведніку. Это і ў берлінскай прэсе, у канстанцінопольскай, варшаўскай. Таксама, напрыклад, граф Міларадавіч, барысаўскі павятовы маршалак. Таксама некралог быў надрукаваны ў 1953 годзе ў нью-йоркскай газеце «Новае рускае слово». Ну і гэтак далей. Яшчэ хацеў бы сказаць некалькі словаў пра папярэднія дарэвалюцыйныя паказальнікі. Дзякуючы ім таксама была выяўленыя звесткі пра пэўнае кола чыноўнікаў нашых беларуска-літоўскіх губернях, у прыватнасці некралог мінскага часова военного губернатора Кушелева. Это газета, это уже такая военная перыёдыка, «Русский инвалид». Таксама там было шмат, друкавалася некралогаў военных асоб. Некралог, напрыклад, у рускім календары Суворіна, правда, они больш такі маюць характар такіх згадак больш сціслых. Гэта і мозырскі павятовы маршалак Масальскі Венімін Канстантинович, які у нас тут пахаваны пад Мінскам, і быў мінскі губернскі маршалак Паўло Васіль Іванович. Некралогі таксама узгаданы былі ў гэтых паказальніках мінскага губернатара цывільнага Сушкова Николая Васильевича, які значыўся на попрышчы такім літаратурным таксама. Мінскі губернатар Турбяцкі, таксама яго некралогі друкавалі і рускі календар, і рускі інвалід газеты. Ну і гэтак далей. Некалькі словаў цяпер перайдуць непасрэдна да мясцовай перыёдыкі. Яна нас большую цікавасць выклікае. Гэта мясцовая перыёдыка як духоўнага ведомства, так і грамадзянскага. Мы ведаем, існавалі два такіх блока перыядычных выдання, то губернскія ведамасці і епархіяльныя ведамасці. Гэта вельмі такая, хто працаваў, ацаніў, вельмі карысная крыніца ведаў па самых шырокіх накірунках. Это канфесійная гісторыя, сацыяльная. З дадзенага пункту гледжання дадзенага паведамлення, конечно, цікавасць уяўляюць як выданні, якія ўтрымліваюць некралогі, прычым не толькі на ўзроўні згадак, але некралогі як такія летні творы цэлыя, цікава літаратурныя. Гэтая перыёдыка, она выдавалася, пераважна, калі казаць пра губернскія ведамасці 1838 года, фактычна да часоў рэвалюцыі, з пэўнымі там, конечно, лакунамі ў датах. І епархіяльныя ведамасці, яны бяруць пачатак з 1863 года, першыя былі літоўскія епархіяльныя ведамасці. Па коле сацыяльнага, по сацыяльнаму ахопу, конечно, трэба адзначыць, што епархіяльныя ведамасці яны выйграваюць, таму што у іх фіксаваліся звесткі не толькі пра царкоўна і свяшчэннаслужыцеляў, але таксама утрымліваюць звесткі пра цывільных асоб, то есть якія не мелі прамога дачынення да царквы,
але так ці інакш зрабілі штосьці карысна для царквы, і таму пра іх часта ўзгадваюць. Яны маглі з'яўляцца, напрыклад, сябрамі разлічных праваслаўных братстваў. І такога таксама агульнага, конечно, генеральнага паказальніка на ўсе гэтыя выданні, на некралогіі у гэтых выданнях не існуе, але у губернскіх ведамасцях, у прыватнасці от магілёўскіх, была спроба перад рэвалюцыяй некалькі такіх выданняў сістэматычных паказальнікаў, там асобнай раздзелам ідуць некралогіі. В прынцыпе, можна больш-менш адносна лёгка пашукаць пэўныя персоны. Але што кастычыцца епархіяльных ведамасцей, таксама на іх былі пэўныя паказальнікі, выдаваліся перад рэвалюцыяй. Ну і зараз не прапусціце, наколькі я ведаю, Нацыянальная бібліятэка Беларусі рыхтуе кампакт-дыскі з электроннымі паказальнікамі да епархіяльных ведамасцяў. У прыватнасці літоўскіх, мінскіх, таму будзе такое выданне, і хто цікавіцца, вельмі раю. Ну вось, напрыклад, у губернскіх ведамасцях епархіяльных утрымліваецца цікавыя некралогі віцэ-губернатара мінскага Межакова Каютава Сергея Павловича, які памёр у 1911 годзе. Нікоцін Іван Акімович, мінскі віцэ-губернатар, таксама вядомы дзеяч, адзначыўся на кірунку археаграфічнай публікацыі, прымаў як чыноўнік удзел у гэтых выданняў. І яго некралогія, прычым даволі-такі цікава падрабязна, існуюць у губернскіх ведамасцях, і прычым іх пісалі, калі там прыглядзецца, аўтары гэтых некралогій святары. То есть у афіцыйнай перыёдыкі губернскай не толькі гэта грамадзянскія чыноўнікі ці нейкія навукоўцы маглі пісаць, а нават свяшчэннаслужыцелі. І там часта да некралогаў прымыкалі так званыя словы на пагрэбенне, дзе больш так прастранна, больш паэтычна апісваліся заслугі асобы. Таксама некралог Прашынскага, знакамітага таксама памешчыка, які валодаў Лошыцай, Евстафій Станіславовича, утрымлівае мінскі губернскі ведамасці за 1877 год, дзе адзначана менавіта яго эканамічны уклад у развіццё Беларусі, ну і гэтак далей. Таксама з практыкі адзначу, што у епархіяльных ведамасцях часам так вельмі прастранна і літаратурна ўзнёсла і эмацыйна апісваліся трагічныя здарэнні, напрыклад, калі святар сыходзіў з гэтага жыцця ў выніку трагічнага выпадка нейкага. Ну, напрыклад, быў такі святар Вернікоўскі, калі ён загінуў, а фактычна некралог это была адзіная крыніца, з якой можна было даведацца пра факт і на дату яго смерці, таму што метрычныя кнігі за пэўны год за гэты не захаваліся аб смерці. І там не проста была адзначана дата смерці і прычына смерці, там было напісана, як ён зімой заблудзіўся, стары ў лесе, як ён замёрз. То есть і апісалі яго якасці. Гэта рабіў чалавек, які яго асабіста ведаў, яго калега. І таксама мы бачым больш за такія сціслыя звесткі пра факты смерці, прычыне смерці, бачым, прасочваем якасці чалавека. Далей, нам цікава таксама можа быць сталічная і рэгіянальна-польская перыёдыка з некралогамі за канец 18-го і вплоть да пачатак Другой сусветнай вайны, таму што мы ведаем, што беларуска-літоўскія землі гэта ў этнасацыяльным плане была такая даволі стракатая тэрыторыя, і тут былі розныя канфесіі, этнасацыяльныя групы. І конечно, трэба ўлічваць менавіта лацінамоўныя выданні, польскую прыватнасці перыёдыка. Я тут пералічыў на экране такія найбольш знакамітыя і цікавыя. З гэтага шэрагу хацеў бы адзначыць такую газету, як «Край», якая выходзіла з 1882 года по 1909, ну і яшчэ «Весь ілюстраваная».
яна ўтрымлівае некралогі памешчыкаў і дзеячоў каталіцкага веравызнання, напрыклад, такія рэчыскі павятовы харунжы Горват Александр Ігнатавіч, які ў некралогу называецца разумным, справядлівым, міласэрдным чалавекам. Яго брат, мінскі губернскі маршалак Антон Ігнатавіч Горват, яго некралог быў у краі, надрукаваны ў 1994 годзе з пазначэннем лакалізацыі пахавання, як перанеслі яго цела. Гюмельскі павятовы маршалак Наркевіч Йодка Фома Ануфрович таксама край утрымлівае цікавы некралог. Ну, яшчэ ў гэтых выданнях польскай перыёдыкі ўжо была такая пэўная мода не толькі прадстаўляць тэкставую інфармацыю, але і візуальную. То есть мы бачым уже партрэты, пачынаем бачыць гэтых памерлых асоб. Гэта, канешне, вельмі карысна для такіх іканаграфічных даследаванняў. І, напрыклад, весь ілюстравана, вось часопіс, ён утрымлівае некралог з партрэтам мазырскага павятовага маршалка Кяневіча Гераніма Геранімавіча, які памёр у 1911 годзе. Таксама непасрэдна польскія часопісы і газеты, напрыклад, Кур'ер Варшаўскі утрымлівае звесткі пра нашых чыноўнікаў-памешчыкаў. Напрыклад, Кур'ер Варшаўскі за 1989 год згадвае аб смерці мінскага павятовага маршалка былога Манюшкі Ігната Станіславовича. Это сваяк вядомага кампазітара. Акрамя перыядычных выданняў, таксама трэба адзначыць асобныя выданні, напрыклад, не звязаныя там з перыядычнасцю, ці это может проста быць асобнае выданне. Перш за ўсё, трэба тут назваць гербоўнік Тэадора Жыхлінскага. Выйшла 31 том выйшаў, ці рочнікі яны называліся, выдаваўся ў Познані. І он таксама, гэты вось рочнік утрымлівае некралогі у такой алфавітнай паслядоўнасці памерлых асоб. У прыватнасці ёсць некралог у адным з тамоў. Это рочнік 5, некралог слуцкага павятовага маршалка Вайніловіча Іосіфа Ксаверавіча. Вось тут мы бачым яго дату яго смерці і фактычна характарыстыку яго як асобы, яго якасцяў. Вось гэтыя таксама асобы траплялі рочнік Жыхлінска, даволі зручна шукаць, таму што гэтыя некралогі яны друкавалі звычайна ў канцы кожнага рочніка. Вось, таму можна імі таксама варта карыстацца, тым больш яны лічбаваны ў розных варыянтах у інтэрнэце ёсць. Таксама варта адзначыць такія выданні, як памятныя кніжкі. Яны па пэўных губернях, яны не ўтрымліваюць некралогі ў такім класічным разуменні, але яны таксама утрымліваюць згадкі пра смерць пэўных службовых асоб у такім кантэксце, што калі выходзіла новая памятная кніжка і калі нейкія змены адбываліся падчас яе друкавання, то ўжо не было магчымасці ўносіць гэтыя змяненні ў асноўны тэкст, і таму іх рабілі на асобным лістку, які дадаваўся ў канцы. І таму часта бывала такая згадка, што звольнены ці у адстаўкі з прычыны смерці. То есть такая фармулёўка, што па прычыне смерці. Вось. Таксама варта заглядваць і памятныя кніжкі, калі трэба удакладніць ці адшукаць факт смерці той ці іншай службовай персоны. Таксама сярод выданняў, якія ўтрымліваюць такія некралогі, але не зусім некралогі, яны не строга ў жанры некралога напісаны, такія некралогі біяграфіі. Было такое выданне на пачатку 20 стагоддзя кнігі рускай скорбі. Яны утрымлівалі менавіта усіх асоб, пачынаючы ад простага гарадовага і да летнім міністра ўнутраных спраў. Гэта асобы, якія загінулі ў ходзе вось такого рэвалюцыйнага тэрору з боку эсераў, сацыялістаў-рэвалюцыянераў. Вельмі падрабязныя біяграфіі, дакладныя звесткі ў іх надрукаваныя.
вельмі, конечно, цікавыя, такія часам цяжка іх чытаць, давольна жудасныя. Ну і асобныя выданні мы маем, якія, на жаль, магчыма, не захаваліся да нашага часу. Яны, напрыклад, ну, людзі больш заможныя маглі сабе дазволіць замовіць, ну, каб напісалі прыгожы некралог, напрыклад, іх сваякам, і надрукавалі нават яго пэўным тыражом. Напрыклад, існавалі некралогі Ліана Францыса Шторпа асобнымі брашурамі і яго жонкі. То есть спачатку яна памерла, ён надрукаваў некралог у форме брашуры. Потым, калі ён памёр, таксама яму надрукавалі некралог у форме брашуры. Але, на жаль, ну, бібліятэка Беларусі блізка замежжа, ну, не ўдалося адшукаць гэтыя выданні. Яны, ну, існуюць пакуль як бібліяграфічны факт у паказальніках Стрейхера. Вось. Ну, калі нехта знойдзе ці падкажа, буду вельмі удзячны, калі ў рукі трапіцца камусьці гэтыя рэдкія выданні. Ну і напрыканцы яшчэ я бы хацеў сказаць пра такі сервіс, інтэрнэт-сервіс Дзяржаўная публічная гістарычная бібліятэка Расіі стварыла у межах гэтай бібліятэкі існуе так называны кабінет біяграфікі са сваім багатым навукова-даведчым апаратам. І вось, як бачым на сайце, тут ёсць пасылка. Яна мае пэўную базу некралогаў. Гэта база некралогаў уключае апісанне біяграфічных розных іканаграфічных матэрыялаў, не толькі непасрэдна самі некралогі, але даведачная літаратура аб жыцці канкрэтнай персаналі, але вялікі метасегменты на гэта база біяграфіка, яна ўтрымлівае менавіта некралогі. І вось на бягучы момант у гэтай базе біяграфіка існуе болей чым 14 000 персаналей, з іх у апісанне ўключана болей за 11 000 некралогаў, якія друкаваліся пераважна ў газетах «Новое время», «Московский листок», «Голос Москвы», «Вечернее время», «Русское слово», «Русские ведомости», «Утро России» і гэтак далей. Так, і, ну, гэта, конечно, вельмі такая скрупулёзная праца выяўляць усе гэтыя некралогі, фіксаваць, але работа вядзецца, і дзякуй Богу, можна шматаспектны пошук весці ў гэтай базе, і па прозвішчу, і па спалучэнні імя прозвішча, і па пасадзе, і па роду службы. Напрыклад, вось, калі мы будзем шукаць некралог, скажам, мінскага губернатара Касінава, мы, калі ўвядзем, адразу мы пабачым гіперссылку на Касінав Егор Александрович. Калі мы націснем, адкрыецца такое акно, мы пабачым мінскі губернатар Егор Александрович Касінав памёр у Мінску, пэўная дата ёсць, на яго ёсць і згадка ў біяграфічным даведніку, і самае галоўнае, бачым, што на яго ёсць некралог. Во всемирной иллюстрации это выдание 1869 года в дадзеным выпадку, і можам прачытаць, што 22 жніўня 69 года ў Мінску сканчаўся пасля працяглай хваробы мінскі губернатар, сапраўдны стацкі саветнік Егор Александрович Касінаў. Ну і з такім чынам карыстайцеся гэтай базай, хто цікавіцца, навуковы прагрэс нам у падспор'і сёння ідзе, і таму вось шукаць трэба, варта і галоўнае магчыма. Дзякуй за ўвагу. Дякую, Юрий Миколаевич. Тут вось наши коллеги з Национальной библиотеки комментуют, что у іх у хуткім часе выйдзе сістэматычны і бібліяграфічны паказальнік артыкулаў мінскіх, літоўскіх і паралельных ведомостей за ўвесь час іх выдання. Вось это будзе электроннае выданне, і там, безумоўна, будуць якраз такі прыведзены і некралогі. Ну вось, калі я уважліва слухаў ваш даклад, вось, напрыклад, калі мы бяром такі, скажем, сярэдні падыход статыстычны, напрыклад, часы Расійскай імперыі, калі нас цікавіць, ну вось, умоўна кажучы, духавенства, як я зразумеў, мы шукаем іх у першую чаргу у епархіяльных ведамасцях, некралогіі пра іх. Калі нас цікавіць, скажем, якія-небудзь чыноўнікі, то зразумела, мы шукаем іх у губернскіх ведамасцях. А калі, напрыклад, нас цікавіць вайскоўцы, вось, дзе шукаць канкрэтна іх некралогіі? Калі такія ўвогуле былі? Справа ў тым, што
па-першае, як я ўжо заўважаў, да, шмат некралогаў, шмат вайскоўцаў утрымліваюць менавіта выданне «Рускі інвалід», там з той ці іншай падрабязнасці руководзіць гэта некралогі. Ну і плюс гэтыя агульныя паказальнікі, штогоднікі, як рускі календар, то есть яны не падзялялі там асобу на цывільную, ваенную, то есть па які прынцыпу друкаваць. Яны проста, калі асоба больш-менш вядомая, масштабная, выбітная, то есть заўважная, яны пра яе пісалі, узгадвалі. Але, конечно, яшчэ трэба тут такая акалічнасць улічваць, што шмат вайскоўцаў потым мяняла попрышча з ваеннага на цывільнае, і таму у выданнях грамадзянскага ведомства таксама утрымліваюцца звесткі пра канкрэтную асобу, можа, як пра грамадзянскую, але калісьці сапраўды была ваенная. Напрыклад, генерал-майор, ён мог часта займаць пасаду губернатара. І таму адначасова гэта ідзе некралог прысвечаны як бы як вайсковай асобе, як цывільнай. Зразумела, дзякуй. Калегі, ці ёсць пытанні да дакладчыка? Калі ласка, Сергей Владимирович. Ну, ось такое просто терминологичное питание, то есть вы указываете приклады, а у вас у понятия некролога трапляє щось від вельми довгих текстів, так? Да, таких маленьких записів, які ще, ну, наприклад, у Польщі, ну, є шмат, де в Україні називаються кліпсидрами. Это обычно не некролог, а вестка, что помер такие-то, такие-то, а отбивание там-то, похование там-то. Так довольно техничная речь, как може дальше могли привести и развитаться. Ці вирішки так само некрологом, ці що це? Ну, на дадзеным выпадку, калі мы кажам пра службовыя асобы менавіта расійскай імперыі, тут, конечно, пераемнасць ідзе ў русле расійскай традыцыі. То, конечно, так, да, атрымалася, што ў 19 стагоддзі, то есть некрологамі называлі ў расійскай імперыі, ну, тым ліку на тэрыторыі беларускіх губерній. То есть это можа быць такая маленечкая эпізодычная заметка ў газеце, гэта мог быць цэлае як эссе і ці біяграфічнае пасля смерці чалавека, і оно ўсё называлася некрологамі. То есть это могло быць асобнае выданне, дзе пералічваліся пэўныя асобы, ці это просто заметка прысвечаная пэўнай асобе могла быць. То есть менавіта я таму і казаў, што у некролога ў расійскай імперыі існавала вялікая такая свабода выражэння, гэта і запісы, творы, артыкулы, заметка, і таму гэта па традыцыі ўсё называецца некрологамі. Ну, фактычна, да, свайго першых прызначэння, то есть абвясціць пра факт смерці пэўнай асобы, да, фактычна гэта перарасло ў такую моду пісаць пра асобу шмат, пра яе заслугі, падрабязнай біяграфіі, нават часта паслужныя спісы маглі пераказвацца ў некрологу. Ну, насамрэч, яшчэ раней былі арацыі Куджымова, і то, што вы прыводзіце як-нибудь другая ваша шторка, гэта ясна, што гэта спроба зрабіць, ну, пахавальную арацыю ў 19 стагоддзі. Тут таксама не ўласна кажучы некролог. Ну так, тут можа нават традыцыя больш заходняя адлюстравана, то есть я рэдка сустракаў, каб пэўным заможным расійскім родам асобныя выданні прысвячаліся. Так, не часта гэта было. Дзякуй, Юрий Миколаевич, за змістовны цікавы даклад. Будзем карыстацца вашымі спасылкамі, якія вы прадставілі нам. Шановныя калегі, мы ўжо падыходзім да заканчэння нашага пасяджэння. Калі вы бачылі абвестку, у нас было запланавана 8 выступленняў, але, на жаль, нашы калегі Владимир Евгенович Овсейчык і Татьяна Викторовна Иваницкая не змаглі сёння прыйсці. Владимир Евгенович захварэў, на жаль, і нават не змог прыслаць прэзентацыю і тэкст дакладу. А Татьяна Викторовна, яна выехала такую палявую экспедыцыю на тыдзень, але тым не менш яна нам выслала і прэзентацыю, і тэзісы дакладу. Тэма яе цікавая. Гучыць так, як рытуальны тэкст местачковага некропаля заходняй Беларусі 19-га, пачатку 20-го стагоддзя, архітэктоніка, лексіка, графіка, арфаграфічныя асаблівасці. То тэкст Татьяны Викторовны Иваницкой я папрашу зачытаць Сергея Владимировича Грунтова. Ну, калі будуць пытанні нейкія, то мы пасля перадамо нашай шаноўнай аўтарцы дакладу. Яны будуць улічаныя пры далейшай працы.
шановныя калегі, я разумею, што ўсе мы трошкі стомленыя, а даклад також не філалагічны, а я не філолог. І таму нам будзе ўсім непроста. Ну мы пастараемся. Вось, Тацяна мне дэлегавала яго зачытаць і прасіла скарачаць. Але як гэта скарачаць, я таксама не ведаю, таму я паспрабую. То, што атрымаецца... Як атрымаецца, конечно. Да. Такім чынам, Тацяна Іваніцкая зрабіла даклад, робіць даклад пра рытуальны тэкст местачковага некропаля паўночна-заходняй Беларусі 19-го, першай паловы 20-го стагоддзя, архітэктоніка, лексіка, графіка, арфаграфічныя асаблівасці. Вось. Ну, я скажу пра Тацяну, што яна некропаліст, філолог, яна даволі даўно займаецца таксама вывучэннем беларускіх могілак і інвентарызацыяй некаторых з іх. На іх базе яна напісала, на базе гэтых інвентарызацый, сваю дысертацыю, якую, спадзяемся, будзе неўзабаве абаронена. Вось гэты фотаздымак, ён паказвае, як добра працаваць беларускаму некропалісту, калі на даляглядзе ёсць замкі і гэтак далей. Але насамрэч яна займалася у тым ліку з валанцёрамі інвентарызацыяй і упарадкаваннем некропаля ў Міры. Вось. Ну і далей. Факталагічнай базай даследавання з'явіліся надмагільныя надпісы 19-го, першай паловы 20-го стагоддзя на некропалях мястэчкаў паўночна-заходняй Беларусі, якія прадстаўлены 551 тэкставай адзінкай кірылічных надпісаў з ракаўскага і мірскага праваслаўных некропаляў і гальшанскага і плябанскага змяшаных некропаляў, 756 тэкставых надпісаў, якія выкананы лацінкай у Міры і ў Новым двары, і ў гальшанах, і ў плябане. Вось. Яны былі сабраныя ў часы экспедыцыі ў 17 і 19 годзе. Таксама у час экспедыцыі разам з які ладзіў беларускі камоз, у прыватнасці пад кіраўніцтвам Вольгі Семашкі. Аналіз лінгвістычных асаблівасцей рускамоўных кірылічных надпісаў на праваслаўных некропалях і праваслаўнай частцы змяшаных некропаляў 19-го, першай паловы 20-го стагоддзя мястэчак паўночна-заходняй Беларусі яскрава сведчыць аб наяўнасці міжмоўных узаемадзеянняў, што на фанетычным узроўні праяўляецца праз адлюстраванне рыс беларускай фанетыкі. У сістэме кансанантызму гэта ўвасобілася ў адлюстраванні на пісьме зацвярдзення шыпячых Ж, Ш, Ч, Ц і Р, пераходу Т у Ц, а ў сістэме вакалізму праз аканне, яканне, імкненне да адсутнасці збегу галосных і гэтак далей. Пры гэтым найбольш частотнымі з'яўляюцца менавіта такія з'явы, як зацвярдзенне шыпячых і аканне. Вось, далей яна прыводзіць частотнасць іх фіксацыі на асобных некропалях. Вось, пры гэтым найбольш часта інфільтрацыі фіксуюцца на ракаўскім і мірскім некропалях. Прыклады тут Антаніна, Кашалевская, Палагея, Еларіон, Вушыла, Гаврыіл, Жыла, Матыры, ну і гэтак далей, гэтак далей. Я думаю, што лепш гэта ўсё будзе ўспрымаць не на слых, а напэўна, калі яна ўсё гэта апублікуе і ў дакладзе вы здолееце это глянуць. Конечно. Найбольш нарматыўнымі можна назваць плябанскія і гальшанскія змяшаныя некропалі, дзе частотнасць праяў рыс беларускай фанетыкі ў кірылічных надпісах не перавышае 6,7%, адпаведна і 5 і 7, а з'явах з 12 не зафіксаваны ўвогуле.
Важна адзначыць, што прыклады інфільтрацыі беларусізмаў не сканцэнтраваны ў канкрэтным вузкім прамежку часу, а размяркоўваюцца ў часовым адрэзку з сярэдзіны 19 да першай паловы 20 стагоддзя. Гэта дазваляе зрабіць выснову, што пранікненне рыс беларускага маўлення мела не выпадковы, а сістэмны характар. Што тычыцца дынамікі распаўсюджання адхіленняў ад норм арфаграфіі, то тут сярод асноўных праяў можна назваць мяшанне і з кропкай, е і ять, а таксама пропуск цвёрдага знаку ў слабой пазіцыі. І даюцца каэфіцыенты гэтых адхіленняў па розных некропалях. Нарматыўнасць надпісаў на асобных некропалях, у прыватнасці на гальшанскім замешаным некропалі, тлумачыцца тым, што агульны ўзровень граматнасці ў ашмянскім павеце складаў 29%. Што тычыцца плябанскага змешанага некропаля, то там агульны ўзровень граматнасці па павеце, хаця і быў значна ніжэй, 18%. Але тут сказваецца дастаткова высокі агульны ўзровень насельніцтва мястэчка Краснае, якія хаваліся на гэтых могілках, у тым ліку, значную долю якога складала інтэлігенцыя, у тым ліку былыя жыхары губернскага горада Мінска, якія мелі летнія домікі ў мястэчку. Так, нешта наступнае ўключым. У сістэме кансанантызму гэта ўвасобілася ў адлюстраванні на пісьме з'яў дэпалаталізацыі асобных зычных, змены палаталізацыі ў чаргаванні груп зычных, асіміляцыі і падваенні гукаў, спрашчэнні груп зычных, ваганні W і U, у сістэме вакалізмаў праз аканне, мяшанне окраскаванага і О, рэдукцыю галосных, расшчапленне насавых галосных, змене галосных у агульнаславянскіх і запазычных словах, эпентэзе зычнага ў спалучэнні галосных і гэтак далей. Вось уся гэта інфармацыя наконт спецыфікі ўжывання літар. У тым ліку мы тут бачым, як гэта ўсё адлюстроўваецца вось у розных словах. Мы ведаем груп, разалія і гэтак далей. Важна адзначыць, што на ўсіх прааналізаваных некропалях прыклады інфільтрацыі беларусізмаў размяркоўваюцца ў часавым адрэзку з сярэдзіны 19 да першай палавіны 20 стагоддзя. Гэта дазваляе зрабіць выснову, што пранікненне рыс беларускага маўлення і ў польскамоўныя тэксты мела не выпадковы, а сістэмны характар. Асобна варта казаць аб тым, што выяўленыя рысы з'яўляюцца беларускімі элементамі пальшчызны красовай, што сведчыць аб тым, што ў акрэсленым арэале больш была распаўсюджана рэгіянальная форма польскай мовы. Пры гэтым надпісы на змешаных некропалях, дзе змяшчаюцца тэксты на польскай і рускай мовах, вылучаюцца большай нарматыўнасцю, чым надпісы на асобных каталіцкіх некропалях. Так, тут, может быть, перейдем до вось такой, больше трошки такой живой частки. Што тычыцца іменасловаў, то аналіз распаўсюджанасці імёнаў паводле іх паходжання сведчыць аб тым, што ў перыяд з 19 па першую палавіну 20 стагоддзя у мястэчках паўночна-заходняй Беларусі сярод насельніцтва праваслаўнага веравызнання перавагу мелі імёны грэчаскага, яўрэйскага, агульнахрысціянскія імёны і лацінскага паходжання. Нягледзячы на тое, што аналізуемыя імёны належаць прадстаўнікам праваслаўнага веравызнання, маюцца праявы міжкультурнага ўзаемадзеяння, што ўвасобілася ў своеасаблівым змяшанні праваслаўнага і каталіцкага іменнікаў. Так на праваслаўных некропалях з'яўляюцца звыклыя для каталіцкай традыцыі імёны Стэфан, Антоній, Юзеф, Ануфры і гэтак далей. Пры гэтым варта адзначыць, што імёны фіксуюцца ў большай частцы на тэрыторыі ракаўскага праваслаўнага некропаля, мінскі павет, хоць доля праваслаўнага насельніцтва ў павеце была большая, чым у гальшанах, ашмянскі павет, дзе прыклады змяшэння канфесійнай традыцыі іменаслова ўвогуле не зафіксаваныя.
Сярод характэрных асаблівасцяў антрапонімаў варта адзначыць, што на каталіцкіх некропалях і каталіцкіх частках змешаных некропаляў адзначаюцца імёны пераважна лацінскага, грэчаскага, яўрэйскага, агульнахрысціянскага паходжанняў. Асобную катэгорыю займаюць імёны старагерманскага паходжання, якія складаюць 8% ад агульнага масіву. У сваю чаргу імёны славянскага паходжання на каталіцкіх некропалях прадстаўлены даволі сціпла і складаюць толькі 5% ад агульнага масіву жаночых і мужчынскіх імёнаў і пераважна прадстаўлены у мужчынскім іменніку ці іменніку. Аналіз паказаў, што самымі папулярнымі імёнамі на некропалях, а адпаведна на тэрыторыі мястэчак у 19-м, першай палове 20-го стагоддзя сярод прадстаўнікоў каталіцкага веравызнання былі агульнахрысціянскія: Ян 39, Антоній 39, Юзеф 36, Анна 31, Марыя 19 і Юзефа 17. Акрамя афіцыйнай формы імя на некропалях выкарыстоўваліся архаічныя і вытворныя, неафіцыйныя формы. Найбольш часта выкарыстанне вытворных форм імя фіксуецца на мірскім каталіцкім некропалі – 18 адзінак. Кшталту тут прыклады: Франашек, Фро, Йозек, Матэуш, Мацелій, Сашацый, Аміля, Аніця, Еваліна, etc. Так. Пры параўнанні антрапаніміі каталіцкіх і праваслаўных некропаляў звяртае на сябе ўвагу і тое, што сярод найбольш прадуктыўных імёнаў першыя два мужчынскія і жаночыя імя аднолькавыя: Іван Ян, Антон Антоні, Анна Анна, Марія Марія. Сярод прозвішчных тыпаў найбольш прадуктыўнымі ў надпісах на праваслаўных і каталіцкіх некропалях з'яўляюцца першасныя прозвішчы лексіка-семантычнага ўтварэння 31% і 20%, а таксама прозвішчы суфіксальнага ўтварэння з фармантамі іч, овіч, евіч, іч, овіч, евіч, ініч 31-39%, скіцкі 23-28%, што з'яўляецца характэрным для паўночна-заходняй тэрыторыі Беларусі і цалкам адпавядае геаграфіі славянскіх прозвішчаў у канцы 19-го, першай палове 20-го стагоддзя. Аналіз зместу надмагільных надпісаў, выкананых на рускай мове, кірыліцы і польскай мове, лацінкай, паказвае, што тэкст на надмагіллях выконвае функцыю па забеспячэнні ідэнтыфікацыі памерлага, яго сувязі з продкамі, а самі інскрыпцыі на помніку ўспрымаліся як сімбіёз апошняй малітвы з душу памерлага і перадачы звестак аб ім. Надпіс на помніку утрымлівае звесткі аб розных пластах лексікі таго часу. У першую чаргу гэта асобныя віды рэлігійнай лексікі, найменні Бога як стваральніка свету, асабовыя намінацыі ў дачыненні да людзей, як да божых стварэнняў, лексемы, якія ў сваёй семантыцы маюць элементы прасторавага значэння, словы з выразнай станоўчай канатацыяй, якія адлюстроўваюць стан душы і цела пасля пераходу ў свет нябесны. Пры гэтым варта адзначыць, што тэксты надмагілляў на праваслаўных некропалях і праваслаўных частках змешаных некропаляў і тэксты надмагілляў у каталіцкіх некропалях і каталіцкіх частках змешаных некропаляў, нягледзячы на агульную структуру, маюць шэраг адметнасцей, у тым ліку ў разнастайнасці рэлігійнай лексікі. Калі для праваслаўных надмагілляў характэрны больш зварот да Бога Айца, то для каталіцкіх надмагілляў больш характэрна згадванне Дзевы Марыі і Бога Сына. Акрамя, уласна, лексем з рэлігійнай семантыкай сустракаюцца і цытаты з рэлігійных тэкстаў. З улікам вялікай ролі памінання памерлых у рэлігійнай традыцыі праваслаўнай царквы і існавання асобных кананічных тэкстаў для ажыццяўлення абраду, гэтыя тэксты паступова пранікаюць у надмагільныя надпісы на праваслаўных пахаваннях на некропалях 19-й, першай паловы 20-го стагоддзя. Выкарыстанне цытат з Бібліі ў акрэслены перыяд на праваслаўных пахаваннях не сустракаецца, што ўскосна сведчыць аб большай долі карыстання вернікамі ў штодзённым рэлігійным жыцці кананічнымі службовымі тэкстамі, чым непасрэдна самой Бібліяй. Што тычыцца каталіцкіх надмагілляў, то для іх, наадварот, акрамя цытавання і разнастайныя адсылкі да штодзённай малітвы «Вітай Марыя» ў варыяцыі назваў «Здравость Марыя» і «Поздравлення ангельские», характэрна выкарыстанне цытат з Бібліі.
Усяго ўжываецца 7 цытат з тэкстаў Бібліі, 2 з кнігі Іова, 2 з псалтыра, 2 з Євангелія ад Яна, 1 з кнігі адкрыццяў. Цытаваныя ўрыўкі ўтрымліваюць розныя варыянты польскага перакладу Бібліі, Біблію ў перакладзе ксяндза Вуіка 1599 года і так званай Гданьскай Бібліі 1632 года. А тэксты надмагільных надпісаў на некропалях прадстаўляюць і іншыя пласты лексікі таго часу. У першую чаргу гэта такія словы і выразы, якія перадаюць фактычныя звесткі аб памерлым, яго імя, прозвішча, колькі пражыў, якія сямейныя стасункі меў, якое займаў грамадскае становішча і г.д. Гэта тэмпаральная лексіка, колькі часу пражыў, калі памёр, калі нарадзіўся, эматыўная лексіка, намінацыі асоб паводле роднасці і сваяцтва, сацыяльнага статусу і інш, а таксама вялікая група антрапонімаў. Асобна на каталіцкіх некропалях і каталіцкіх частках змешаных некропаляў у адносінах да жанчын у вялікай колькасці указваецца яе дзявочае прозвішча як знак прыналежнасці да канкрэтнага роду. Акрамя гэтага, у лексіцы праваслаўных і каталіцкіх надмагілляў маецца шэраг выразных адрозненняў. Так, на каталіцкіх надмагілляў эматыўная лексіка прадстаўлена больш шырока, 32 намінацыі супраць 9. Таксама шырокае выкарыстанне атрымала лексема «прахожы», якая дазваляе меркаваць аб унутраным скіраванні і адрасаце надмагільнага надпісу. Калі надпісы на праваслаўных надмагіллях уяўляюцца больш тэкстамі унутранага карыстання для родных, блізкіх, знаёмых, зварот да Бога, то надпісы на каталіцкіх некропалях з'яўляюцца больш сацыяльна арыентаванымі і заклікаюць тых, хто нават выпадкова праходзіць міма помніка, спыніцца і памаліцца аб душы памерлага да Дзевы Марыі. Такім чынам, можна казаць аб тым, што аналіз лінгвістычных асаблівасцяў надмагільных надпісаў на некропалях 19-га, першай палавіны 20-го стагоддзя мястэчак паўночна-заходняй Беларусі паказвае, што нягледзячы на імкненне да адпаведнасці афіцыйным моўным нормам, у надпісах на некропалях адлюстроўваецца змешванне рэлігійных, моўных і культурных традыцый, што ўвасобілася ў вялікай колькасці інфільтрацыі беларусізмаў у рускамоўныя надпісы кірыліцы і польскамоўныя надпісы лацінкай, як выніку міжмоўных кантактаў і спалучэнні афіцыйных моўных сістэм з нацыянальнымі, лінгвістычнымі і культурнымі асаблівасцямі. Дзякуй за ўвагу. Дзякуй вялікі, Сергей Владимирович. Спадзяюся, Тацяна Вікторовна не будзе ў крыўдзе, як мы інтэрпрэтавалі яе даклад. Вижу, что наша публика онлайн трошки уже притомилась под конец, уже перестали пытанні задавать, писать. Может быть, коллеги, некие пытанні узникли у вас до докладчицы? Мы после передамо, каб она улічила в своей працы. Ну, нема, так значит, тады пасля можна будзе прачытаць па гэта ўсё ў публікацыі. Дзякуй вялікі, Сергей Владимирович. Зараз я трошки тады вынікі подвяду. У нас, в принципе, уже все докладчики выступили, все доклады закончились. Ось, у нас у сувязі з тым, што бачыце, некаторыя не здолелі патрапіць з выступамі, трошки у нас часу было болей на доклады. Такім чынам, наш першы вопыт правядзення круглага стола онлайн по такой тэматыцы завершаны. Спадзяюся, ён быў цікавы, карысны. Я ў прыватнасці сам для сябе некалькі новых адкрыў сюжэтаў, над якімі варта будзе паразважаць. Хацеў яшчэ сказаць, што ў нас будзе яшчэ і практычны вынік нашага гэтага сходу. Мы плануем падрыхтаваць па выніках нашага пасяджэння, па ось гэтых 8 дакладах зборнік. Ну, во што гэта выльецца, ці дай Богу, некі альманах, можа быць, на будучыню, але тым не менш, зборнік навуковы мы плануем рыхтаваць. Тады я просто папрашу аўтараў пасля свае матэрыялы поўныя, падрабязныя, з карцінкамі, з дыяграмамі, з графікамі, якія былі, прыслаць. Вось. І спадзяюся, што усе, хто сёння з цікавасцю праслухаў выступы нашых шаноўных дакладчыкаў, пасля зможа гэта ўсё знайсці больш падрабязна у выглядзе зборніка. Спадзяюся, што мы не апошні раз вось у такім фармаце сустракаемся, і не толькі па тэматыцы пахавальнай культуры. Падумаем, магчыма, нешта можна будзе правесці яшчэ ў падобным фармаце, каб як мага больш людзей паслухала. Вось. Усім дзякуй за увагу. Да новых сустрэч на нашым канале.